Так, падаецца проверки апошнія пайшлі. Мікрафон яшчэ можа бліжэй, нешта ціхавата. Не, нормально падаецца. Вітаю ўсіх. Зараз мікрафон я сабе бліжэй пададвінуў, зараз гляджу чат. І не, мікрафон мне будзе незручна так. Трохі. Вітаю, Рэгана. Так. Ёсць, ну, падаецца, калі буду чытаць чат, будзе нармальна яшчэ. Добры дзень, вітаю ўсіх. Мы зараз будзем працягваць сюжэт. Трохі прабяжымся яшчэ. Я дам трохі часу сабрацца людзям, ну, можа, некалькі хвілін. Вось, таму што сюжэт зараз пойдзе далей. І мы, вось, як учора літаральна скончылі на сюжэце. Вось зараз яны будзе працягвацца. А я скажу... Трэба пацягнуць час, правильно, пакуль людзі збіраюцца. Тады я вам распавяду, што да мяне дайшло. Я думаю, што Tomorrow, калі да гэтага я думаў, што, ну, Tomorrow, тыпу, гэтая самая Лу, так, тэорыя. Мне сёння яшчэ адна штука ляснула ў галаву. У гэтай самай, альбо ў першай, альбо другой часткі, я не памятаю якой, лозунг трэйлера, по-моему, у першай часткі быў Tomorrow will come, а тыпу Tomorrow прыйдзе. Вось. І гэты самы, у гэтай часткі, по-моему, ну, по-моему, конкретно гэта другой часткі, лозунг Tomorrow is in your hands. По тыпу Tomorrow у твоих руках. Літаральна нахрен у руках. Ну, по тыпу Лу. Не. Tomorrow не з'явілася ў першай частцы. Tomorrow will come гэта спасылка на гэтую частку, а Tomorrow is in your hands гэта літаральна спасылка на Tomorrow, якую мы носім у руках, таму што я на Лу. Ось, таму што ў пачатку першай часткі яшчэ як фактар, не. Лу мы носім у руках. Вось такая тэорыя. Я не ведаю. Ну, то бок, ну, я разумею, я, можа, прыцягваю гэта за вушы, але гэта ў стылі бы Кадзімы, вось канкрэтна гэты праброс сюжэтны, ён быў бы ў стылі Кадзімы. Вось, разумееце, так? Я не ўпэўнены, што гэта ну, гэта можа быць, ну, калі гэта вось так складваецца, то я скажу, што хутчэй усё ж такі Кадзімаўшчына, так? Я падумаў пра тое, што Tomorrow гэта Лу проста пра, ну, ускосных прызнаках спачатку, а потом яно падмацавалася тым, як Лу сябе паводзіць, ну, Лу, Tomorrow сябе паводзіць. Просто, ну, вось ты палец у рот, калі яна сунула, калі яна, тыпу, правяла шмат часу на беразе, не размаўляе, ну, вось такое. Ось, хто такі чырвоны самурай, увогуле не уяўляю, абсалютна. Чырвоны самурай, я не здзіўлюся, калі гэта самае. Ну, блин, я не ведаю. Я не ведаю. З чырвоным самураем ёсць некалькі тэорый. Гэта можа быць Амелія Стрэнд, але я сумняваюся, што гэта Амелія Стрэнд, вельмі сумняваюся. Гэта проста мы берем персонажаў, якія могуць гэта рабіць у пэўны момант, і зноў жа, людзі, я цягну час, просто даю людзям сабрацца. Поэтому, як мы пойдзем па сюжэце, я не ўпэўнены, можа тут зараз катсцэны на 2 гадзіны пачнуцца. Ось. І хто такі не Снейк? Я думаю, ён якраз такі як дадатковы персонаж, як ён з усім гэтым звязаны, пакуль на вас проста не хапае кавалкаў. Можа быць, гэта, ну, карацей, я не думаю, што чырвоны самурай гэта вось гэты Снейк, таму што тады незразумела, чаму ён нас не пазнаў у баявой сітуацыі, а па-за межамі свайго пляжа ён не пазнаў. Ну, наадварот, пазнаў. То бок, проста дагэтуль захоўвалася, нават для такіх істот, як ён, захоўвалася заўсёды стабільнасць. То бок, ну, калі ён і ў рэальным сусвеце цябе не пазнае, то і там ён не будзе пазнаваць. Яму патрэбна, ну, як бы, зразумець. З Кліфам трошкі больш связь адразу зразумела была, проста мы не ведалі, з якім Бібі. Так. То бок, ну, з Кліфам, пры гэтым Кліф сам не мог пазнаць, ну, у Сэме свайго сына, як бы. Не мог гэтага пазнаць, таму што ён пакінуў, як бы, гэты сусвет з, ну, калі ён яшчэ Бібі быў. Так. Я думаю, што дастаткова часу даў. Вось. Я думаю, што у нас усё гатова. Пайшлі па сюжэце.
Ну так. І плюс я разумею, што як бы ён па сутнасці на пляжы і ў таком нейкім дзіўным стане знаходзіцца, таму ён можа, ну яму можа быць складана разважаць, у яго няма часу на разважанне, ну бясконцай вайне. І падобная сітуацыя можа быць у гэтага Снейка, просто што я не ведаю. У мяне пакуль чырвоны самурай і вось Снейк, яны не прыкладваюцца. Я прям не магу іх прычапіць куды-небудзь. Так, давайте музычку отключим, потому что у нас сегодня больше сюжета будет. Берем одразу заказ. Гэта, в принципе, можем все подбирать. Так, отчепить его. Забрать его так само. Чудовно. Может быть, штунок какие? Вітаю, Танчик. Так, але на березе кліфа ж не было іншых людзей, акрамя ягоных салдат. Так, але зноў жа, Лу асабістая. Пачакайце, чаму... А навошта механізіраваныя ворагі? Ён нам прапануе падрыхтавацца пад бойкі з роботамі. Ну давайте, я зараз трошки пагляджу, што мне... Мне, можа быць, раштунак варта ўвогуле пераглядзець, можа у мяне нешта састарэлае ёсць. Спачатку... Паглядзім, што можна перапрацаваць, так? Ну, што ў мяне развалілася амаль, напрыклад. Гэта ў поўным парадку ўсё. Болаган таксама, ён выглядае як... ну... Просто візуальна неяк пажоўклы, бачыце? Але ён насамрэч працуе. Так, а тут на карнавале нейкія цені апроч Томорроу хадзілі. Не, ну цені былі і ў кліфа. Узгадаць першую сусветную вайну, дзе бясконцая колькасць ценяў бегала і змагалася. Так што не, гэта якраз такі не працуе. Транквілізатар пашкоджаны на 99%. Я яго перапрацую. Вось на баку гэта стікіган пашкоджаны вельмі. Ну, на 49. Давайте яго таксама адправім. Это ўсё ў добрым стане. Мне не патрэбны стэлс-гранаты і іншае. Калі я буду змагацца зараз, то мне лепей нешта... Вось BT, голагранаты. Голагранаты адпраўляюцца. Вось гэта ўсё на перапрацоўку. Цывільнае, мне падавалася, там толькі салдаты былі. Не, ну, у сэнсе гэтым. Ну, я пра тое, што цені. Вось. Як бы цені існавалі і дагэтуль. МП граната, дымовая. Дымовая нам таксама, калі мы прям змагацца будзем, то нам патрэбна гэтае самае. Штосьці больш баявое, што будзе выносіць. ПКК адзін можна пазбавіцца. Ось. Пісталет. Гэта, дарэчы, пісталет, які я ўвогуле дзесьці па дарозе падняў. Яны эфектыўна супраць усяго. Давайте яго перапрацуем. І зараз я яшчэ збяру, падумаю. Я параўнаю, што я там магу зрабіць увогуле. Контейн, гэта самае, ремонтны спрей. Не. Таму што я не планую шмат па дажджом хадзіць. Але мала ли. Ну яго лепей сабой заўсёды браць. Не, я ж грузы не пераношу ніякія. Яка мне розніца. Так, усё. Максімальна аблегчыліся. Пачакайце, калі ласка, о невялічкі перапынак.
Так, перапынак быў вельмі нечаканы. Там прыйшлі агледзець балкон і ўсё. Я вельмі не чакаў гэтага. Так, падаецца. Так, не, ўсё ў парадку. Добра. Так, мяне просто прырвалі прям вельмі нечакана. Што мы? Падрыхтоўваемся далей. Для коткаў? Не, гэта нешта з аглядам па тыпу тэхнічным будынка. Вось. Мы насамрэч чакалі, ну мы чакаем яшчэ агляда вентыляцыі, тыпу павінны прыйсці агледзець вентыляцыю, была аб'ява вісела, але нешта, карацей, ну я думаў, што гэта яны, і жонка таксама, мы трошкі такія, што вы хто такія і чаму балкон. Ось. Хто хаваўся на балконе? Да ніхто, просто паглядзелі на балкон, агледзелі там перагародку, нешта такое. Стану яго, і ўсё, і пайшлі. Таму я прям нечакана вельмі. Так, нам патрэбна падрыхтаваць тое, што будзе змагацца з... Там сказалі, механізіраваныя ворагі. Нам лепей мець нешта больш універсальнае. Я, можа быць, узяў... Ну, супраць біці я не чакаю нейкай бойкі, правильно? Але калі што, у мяне ёсць кулямёты, і там разбяромся, ну, само по сабе. Ну, вентыляцыі дамавы, зразумела. Так, ну так, там дамавога. Там яны прыходзяць пакарміць дамавога, а вось з балконам я не ўпэўнены. Падазрона, вельмі падазрона. Блин, у мяне ёсць яшчэ... Я магу яшчэ 4 гранаты пакласці у кішэньку з гранатамі. І гэта давайте будуць вось гэтыя, можа. Стан гранаты, 3 штукі. Адправяцца туды. І, ну, вось гэта абсолютно бескарысна супраць мехаў. МП давайте, граната. Правильно? Там яшчэ месца застаецца? Так. Так, апошняя будзе вось МП граната. Поўнасцю супраць мехаў падрыхтаваўся. У мяне няма гэтых самых. О, вось гэта мейзера супраць мехаў карысная. Але з таким же поспехам я магу ўзяць вось гэты гранатны пісталет. Давайте гранатны пісталет. Раз уж такая халера пайшла. І ўсё, у прынцыпе. Кулямёт можа быць. Шотган давайте, можа быць, вось такія. А ў чым розніца гэтых шотганаў? Ну па сутнасці яно МП-2 і з падствольнікам ёсць. Во, ну давайте яго. У мяне тады будзе не хапаць ужо. Ладно, там ресурсы просто скончваюцца на гэтай лакацыі. Так, размясцілі. Зараз яшчэ гэта размяркуем і ўсё. Я ўсё падаецца. Так. Гараж. Лесвіцу дадатковую будзем браць ці не? У мяне няма. Але... Ну просто мець з сабой лесвіцу... У мяне стандартны набор. Узяць лесвіцу і гэта самае, крюк уніз лазіць. Усялякае бывае. Часто... Ладно, давайте ўсё ж таки круг зробім сабе. Один. Одна лесвіца, один круг. Это прям минимальный набор на розныя выпадкі. Уніз спусціцца круг, уверх залезці лесвіцу. Альбо пералезці з адной лакацыі на іншую, і вы ведаеце мой гэты лесвічны стэлс, так што... У першай частцы апошняя фрыплейная глава таксама завецца Tomorrow is in your hands. Ну, які стэлс без лесвіцы, я згодны. Я вось гэта... Вітаю, Борис Геннадьевич. Вось, я думаю так, для тых, хто не быў першыя 4-5 хвілін, я спецыяльна не лез па сюжэце і просто трохі пацягнуў час, каб людзі сабраліся перад тым, як мы пойдзем па сюжэце. Я не ведаў, там, можа быць, зараз касцэны бы пачаліся. Вось, карацей, моя тэорыя злу у мяне у галаве падмацавалася тым, што я сустрэў гэтую фразу «Tomorrow is in your hands». Гэта па тыпу... У першай частцы было «Tomorrow will come», па тыпу «Tomorrow прыйдзе», а ў другой частцы «Tomorrow is in your hands», «Tomorrow у цябе ў руках». І «Tomorrow», калі гэта лу, яна літаральна ў нашых руках, таму што мы яе носім у руках.
Вось такая штука. Але гэта мяне ударыла літаральна сёння. Я такі, што? Пачакайце-ка, гэта ж мае сэнс. У мяне ў сяброўкі ў Варшаве вароны ў кветках сасіскі хаваюць. Яны калі першы раз заўважыла, падумала, што пальцы. А ё-моё. Смешна. Так. Ну, на балконе, так. Ну, таму гэта самае, таму і прыходзяць людзі аглядаць, карацей, балконы, каб шукаць сасіскі. На балконе. Так. Усё, мне падаецца, мы падрыхтаваліся. Там, калі што, пераразмяркуем нашы рэчы яшчэ, калі нешта неўдала размеркавана. Ну, кшталту будучыня ў дзецях. Пакуль далёка, мы не ведаем, ці Tomorrow з'яўляецца Лу. Вось. Ну, ты пра тое, што Tomorrow гэта будучыня і Лу гэта будучыня. Пра гэта ты, так? Вот вось гэта, ну, я кажу, у прынцыпе, вось гэта ўжо падобна Кадзімаўшчыну. Ён адразу пракідвае фразу, і ты такі, ну, окей. Ён проста падрыхтоўку для гэтага зрабіў яшчэ у першай пальцы. У першай пальцы, божух, я прачытаў у чаце проста пра пальцы зноў. У першай частцы. У першай пальцы. Так, усё, бярем заказ, а то я так не выберуся з DHU і Магеллана. Так, нагадваю, што ў нас па сюжэце. Дзяўчына, якую мы выратавалі з берага месца баявых дзеянняў, мы яе забралі. Гэтая дзяўчына, яе клічуць Tomorrow, пра яе мы зараз размаўлялі, і мы прывялі яе на DHU Магеллан, і яна знікла, і таму мы зараз займаемся яе пошукамі. Нас дакладна, нават мы не ведаем, куды накіроўвацца, нас проста па тыпу падрыхтуйся. Вось. Груз рэарганізавалі. Яшчэ раз пераправерыць, ці ў нас усё на месцы. Бола ёсць, у нас ёсць кулямёт, у нас ёсць нават дзесьці быў. Я ж зрабіў... на гранатамёт мяне на дробовик мяне не купіла. Да што ж такое? Я слова не магу карыстаць. Толькі вось цікава, яна адразу так называлася, ці яе так пераназвалі бліжэй да другой часткі? Не, ну, глядзі, Лу — гэта маленькая дзяўчынка у нас у подзе нашым. Вось, ну, у Бібі-Пот, вось гэтая штука, якая вісіць на грудзі, на грудзях у Сэма. Вось, гэта яна, так? Ёсць Tomorrow, якую мы выратавалі адтуль. Ну, па тыпу, яна з'явілася, ну, толькі ў гэтай частцы, яна не была ў першай. І яе мы выратавалі, і гэта імя дала ёй Fragile. То бок, гэта не яе імя. Яна проста, тыпу, атрымала яго ад нас. Таму што гэтая дзяўчынка не размаўляе. Яна правяла, па выглядзе, яна правяла ўсё сваё жыццё на беразе. Што гэта ў нас? Аптымізаванае пераліванне крыві. Падабаецца. Хутчэй кроў будзе пералівацца нам. Так, і ўсё тады. Пра главу. Ну, не ведаю. Мне падаецца, Кадзіма хутчэй меў задумку... Кадзіма часта мае задумку надоўга. Тыпу, у яго ёсць ідэя, ён яе пакідае, і ён яе можа выкарыстаць потым. То бок, ну, ён не тое, каб супер там нейкі майстар і 10-хадовік, так, але ён мае ідэю, закідвае надоўга і потым карыстаецца. Альбо ён задумываў адно, а потым прыдумаў, як перавыкарыстаць штосьці, нейкія... Я не ведаю, чым яго стратэгія канкрэтна. Я думаю, што ён прадумвае. Ён часта, калі разважае пра нейкія штукі і тое, што ён робіць, яно ідзе, звычайна, хады у сюжэце на некалькі хадоў наперад. Вось. Але гэта магчыма было бы зрабіць, нават калі бы ён проста любіў закідваць некалькі цікавых па тыпу нітачак нам, і потым іх пачаць выкарыстоўваць проста. Ну, па тыпу, перарабіць неяк сюжэт так, каб гэтыя нітачкі па тыпу абстрактныя нейкія штукі пачаць закідваць і потым іх звязаць. Хто яшчэ ботаўся на беразе апошні час? Ну, насамрэч, адзіны кандыдат мне толькі ў Лу падыходзіць. Альбо Tomorrow абсалютна новы персанаж, і Лу, ну, просто мы... Ведаеце, з чым яшчэ можа быць гульня у гэтага? Давайте адпраўляцца.
гульня гэтага можа быць нашымі эмоцыямі, таму што гэта паказнік нашай немагчымасці скажем так змірыцца з тым, што лу няма, ведаеце? Гэта можа быць ужо пасылу яшчэ ў гэтым, і гэта ў стылі, вось гэта канкрэтна два варыянты, гэтыя два будуць у стылі Кадзімы. Паказаць, што ты як гулец, ты думаеш, што гэта лу, ты амаль сябе ва ўсім упэўніў, але яна не лу, і ты не можаш, гэта паказнік цябе як гульца. Это паказнік табе як гульца, што ты не можаш ніяк пакінуць лу сам як гулец. Вось. Ну Пітера, ну можа быць, ну я просто не ведаю, як ён можа быць Туморроу, дарэчы, вось. Яна паспрабавала скарыстаць матацыкл, але не атрымалася. Там нешта Fragile даслала. Ага. Я магу адчыніць яго больш, не? Яна трохі апранулася. То бок яна ў аранжавай там камізэльцы. Я не ведаю, што там такое є. На стране адправляецца 1000, дзякую вялікім. Так. Давайте хутенька яшчэ праглядзім. У мяне паведамленне ў гэтым набралося. Я іх ні халеры не лайкаў. Это зброя. Так. Это мой скриншотик. Яна хутка вучыцца. Яна вельмі добра запамінае. Ну, і то бок яна нават... Што яна? Яна размаўляе? Яна вучыць, пакрыху вучыць новыя словы. Добра, то бок яна можа трошкі размаўляць ужо. Я просто реально я гэта ўсё пропусціў і... Скриншотики. Лайки брешуть. Это реально. Так. Это про папугу, и мы пытаются далее все лайкали, не? Не все. Так, ну астатнім падаецца ўжо было. Так, ну все, ёсць. Пошли. Ці захапіў я Аўстралію? Не, нават палову не зрабіў яшчэ. Вітамі хадзераза. Где она? Ну, я не упомню, як далеко нам придется ісці по яе кроках. Мы зараз шукаем Туморроу. Яна збегла з карабля дзеючай Магеллан. Яна вельмі хацела выбрацца. А там на карабле было абмеркаванне. Яна яшчэ і падслухала яго. Абмеркаванне таго, ці варта яе адпраўляць назад на берег. Справа ў тым, што яна, можа, не зразумела, пра што мы казалі. Вось, таму што яна, зноў жа, яна вучыцца новым словам, яна не ведае ўсіх словаў. Яна магла зразумець толькі слова пакінуць нешта берег і вырашыла збегчы. Але тут мы дакладна не ведаем. Цікаво, як далеко вона збігла. Опа, там телефонують. Штосьці там, у тым месцы.
Так, давайте новое поглядим. Угу. Ось там. Окей, ладно, давайте. Будем туди. Даже музычка не та, яку я включил, правильно? Нема такого трека. Так, это не мой трек. Так, музычка своя грає. Раптом мене зловила попутного кенгуру і ускочила. Во! Мені подається, яна могла. Такого, хутчэй за ўсё, з берега чорного. О, яшчэ і дождж пачаўся. Я вось гэта лётаючы не вельмі ўпэўнены, што мне з імі рабіць. Мне можа проста праз іх прабягаць патрэбна. Давайте паспрабую трошкі зрэзаць, я бачу, што нам заварочвае. Я туди не дойду, все добре. Альбо яны до мяне зараз причепяцца, не глядзячы на гэта. Tomorrow побудовала. Добра. Tomorrow побудовала собі сховішча дажджу і пайшла далей. Ось туди. І нават трос собі спустила. Окей. Мы переживали, не ждали выпускать Tomorrow, потому что думали, что она не долі, ну, тут справиться з небезпекой на, ну, звонку. Але по вигляді у Tomorrow усе в порядку. Мені складано буде за її їсти. Так. Мне ще не бачно, ні холери. Давайте адрадеком будем подсвечивать себе хоть дорогу. Так, ісці по слідах цікаво, але мені подається, я одразу знала, де шукати. Ну, поглянем зараз. Блін. Я просто послизнувся там. Так, давайте-ка. Я кажу, мені складно їсти по гэтых слідах. Лайкни. Блин, я забылся. Дальше упакуем. Я же могу пролайкать, так? Могу.
далеко вниз пойдем. Тільки відвернувся, рельєфу до сліз довів. Яно само. Яно само. Это не я. Я тут амаль нічого не робив. Упав тільки. Looks like a path. Яна у роздаточний центр гори прийшла? Альбо літарально да вось гэтай смоляної аномалії, з якої ми її забрали. Чи є тут гэтыя расліны, з яких можна тэпці зрабіць? Не ж не заўважаў. Былі. Ёсць. Чел каля даслед... Вось тут. Чел... Чекайте-ка. Так, вось яна нават. Ён заўважыў жанчыну. Якраз каля аномалії. Ну так, яна прыйшла до места, адкуль мы яе дасталі. Прывід чалавека пабачыў. Але гэта яна. Я пойду па слідах усё роўна. Але ўжо відавочна, што яна адправілась туды же, адкуль мы яе забралі. Sam, we might have found tomorrow's trail. Check the marker on your map. It may help you track her down. Маркер, дякую, вялікі. Я магу спокойно туди прийти. Мені просто цікаво, куди яна ходила і чим яна займалася. Тобто вона прийшла каля роздаточного центру. А чому тут? А типу просто світле місце, і тому вона пішла тут? Sam, that vehicle appears to be locked up tight. You won't be able to take it for a drive. Дайте-ка невеличкий момент, знову невеличкий перепинок. А ви зараз прийшли вентиляцію перевіряти? Нешто, блін. Вельми активно сьогодні. По дорозі хералі я хоч позбираю. Думаю, яку привітання. Ну там його подули там трошки, так що поглянемо. Там сам не подули, а потім такі невеличкі апарати, які просто замирає, як тягне. До речі, не зв'язано, ну, покуль ми йдемо, просто може раптом на кацана початися. Я там хутенько розповідав. У мене є трохи прогрес по підрихтовці капа у Half-Life першим. Я ще був насамрэч у виходне, просто я забув нешто вам учора розповісти. Зрозумів гэта тільки коли вже стрім виключив. Дик ось, з капом Half-Life першого. Я поспробував, ну... I think tomorrow might have been Зараз. to place this ladder here. Лайкаш, Thank постань. you kindly. This one's for you. Thank you kindly. Ось, карацей, я паспрабаваў набыў сабе Half-Life першы, у мяне яго не было на здзіўленне, але не было яго.
Ось. І паспрабаваў яго, я паглядзеў, які там мультиплеер. Там мультиплеер літаральна душматч, які як асабістая гульня даступны, по-моему, бесплатно. Вось ён у мяне ёсць, ён, по-моему, бесплатно. І я трошки яго не ацаніў, то бок, ну, я патыркаў у адзінку, але прыкладна уявіў сабе, як мы будзем гэта гуляць. І мне слаба я сабе уявіў, як атрымаецца зладзіць з гэтага стрым, таму. Я паглядзеў, што можна... Deck just move? I don't sense any BTs. Be ага. careful, Sam. It may not be a BT, but something's out there. Оу, ворагі. Чырвоненькім, бачыце, значна? Давайте зараз скончу ўжо, раз ужо пачаў. Дык вось, і гэты самы. Я паглядзеў, як можна пагуляць у кампе, у сэнсе ў праходжанні сюжэткі, і знайшоў спосаб, і ён падаецца вельмі зручна будзе. Я яго яшчэ не праверыў, там ёсць па тыпу якая асабістая гульня нават у стыме. Ось, і я, можа быць, сёння бы паспрабаваў яе праверыць, як яна падключаецца, ці ўсё ў парадку, яна бясплатная ўвогуле, можна спакойна браць. І ўжо далей бы збіраў людзей, якія бы гатовы былі б пагуляць у Half-Life другія. У першы Half-Life у праходжанні, у сэнсе. Гэта па тыпу рэальна проста сюжэтнае праходжанне першага Half-Life. Ось. Гэта цікава, паспрабую, паглядзім яшчэ, і калі вызначу гэта, калі яно рэальна працуе, тэхнічных праблем няма, я тады буду рэкламаваць, буду збіраць людзей на тое, каб пастрыміць. Ось. Мо плануюць рабаванне, там і прыходзіць нібыта чэк зрабіць. Дык вось праблема ў тым, што вентыляцыю, праверку вентыляцыі абяцалі, мы дакладна паведамленне бачылі, а вось наконт балкона нічога такога не памятаю. Праз балкон альбо вентыляцыю. Праз вентыляцыю, мне падаецца, вельмі план. Бачыце? Хто гэта ўвогуле? Хто вы такія? Невядомыя. А чаму яны лётаюць? Я магу падключыцца да гэтай вежы пабліжу? Што гэта за ворагі такія? Так, а можна скарыстацца канкрэтна? Чамусьці кнопкі на карыстанне няма? Дзіўна. Давайте падыдзем. Я скарыстаюся гэтай вежай. Разведаю тэрыторыю. Бачыце, яны лётаюць над зямлёю. За холера. Яшчэ можа дзесьці яны ёсць. Ну, я іх просто абыйду, таму што я магу, так? Ну так, больш за толькі трое гэтых бачу. Вы бачыце, не пабачыў, адразу у нас адпраўляецца на Mountain Blade 2 Bannerlord 1000 і яшчэ на Don't Start Together з Арыганай 100. Вітаю, Раведак. Ці была ў іх сабою лесвіца? Не, лесвіцы не насілі. А Дардека я таксама не бачыў, конечно. Але падазронная. Праз вентыляцыю бы таксама... Не, ну глядзіце, у вас ёсць, карацей, варыянт. Балкон для фанатаў Death Stranding, каб лесвіцай скарыстацца, і вентыляцыя для фанатаў Metal Gear Solid. Каб як Solid Snake, карацей, колупацца. Скрыня заўсёды яшчэ ідэальны варыянт, яны маглі бы са скрыняй прыйсці. Дзіўна. Я не ведаю, хто гэтыя ворагі, і не вельмі жадаю з імі змагацца зараз. Дзе следы Tomorrow, я іх згубіў. А, вось. Яна іх заўважыла, яна сама іх абышла. Давайте пойдем просто по следах Tomorrow. І, дарэчы, яны хоць і не BT, але на іх спрацаваў Adradek. Цікава.
This looks like the way to go. Одно добре, на їх реагує, за того, що реагує Адрадик, я буду завжди довідати, коли поблизу. Tomorrow may have stopped here to rest and get her bearings. Our investigation's on the right track. I just know it is. То Tomorrow відпочивало. Мгм. A worn path is definite. Лестница скарталася. Блін. Я знаю пролайкать. Ось. Very handy. Thank you, God. Thanks for the Я help. не хотів фоторежим. Дякую, Вікі. Ми амаль прийшли до місця аномалії, в які ми трапили, і коли знайшли Tomorrow. Sam, I think we've got a lead on tomorrow's whereabouts. You'll find a new marker on your map. Use it to refine your search. Так, а чому зараз повідомлення про робота прийшло? Вельми чекано. Гэта ніякі не робот. Ми скончили наш аналіз меха, який призвав Хіггс. Я спитала Тармана, каб ён падзяліўся з тобой дэталямі. Давай я просто табе скажу хутка, я просто не магу нават паверыць у тое, што мы тут бачым. Не, ну гэта дакладна BT. Гэта BT у экзаскелеце, гэта не робот. Не, ну нават і там было відавочна, але можа быць там нешта яшчэ ёсць. Просто дзіўна, што яны аналізам так доўга займаліся гэтай пачвары. Так, давайте коротко. Я могу знаки не показывать, Дредекскан не показывать. Ось. Давайте ось так. Скриншотики. Не. Это ось камізелька, яку я навчила на базі. Окей. Sam, we have to deal with these mechs first. Так. Адразу стан МП бомбу гэтую вельмі нечакана яны вылезлі, і я не зусім прям падрыхтаваны для іх бойкі з імі. Оп. Нормально. Ау. Так, яшчэ. Мне падаецца, яны даволі эфектыўныя, гэта МП. Одного вырубили, другого вырубили. Третьего вырубили.
Ghost Blade, давайте подберем. Яшчэ. Что за Ghost Blade? Супраць людзей і супраць мехаў. Вельмі эфектыўна. Добра. А чаму не дасталася? Давайте-ка. Граната. МП-граната. А, ё-моё. Я буду пакуль шмат выкарыстоўваць гранаты. Дарэчы, МП яны вельмі эфектыўныя. Так. Есть? А як блокировать? Мне цікаво. Так. Я возьму яшчэ один такий меч. Excellent work, Sam. Now then, let's see if we can learn anything of use from this jacket. It could point us in the right direction. Так, ладно, разобрались. Два клинка с собой возьмем. Довольно неблагие яны. Да ё-моё. Ні холєри собі. Thank you. I didn't have anywhere else to go. Were you trying to find your way back? I suppose you have friends and family there, waiting for you to come home? I don't know. Everyone there has passed on. There's no place for the living in that world. Tell
barely alive. Well, yeah. Of course you are. Do you want to stay with us on the DHV Magellan? But I saw how everyone was fighting because of me. Ah, I'm sorry. All that. That wasn't your fault. We're just worried about you. Wait. I don't think I ever had a family. Do you have one? No. Not anymore. You miss them? Yeah. So, I can stay on the ship? Thank you. You have a very special gift tomorrow. It could help us. But for that to happen, you first need to learn how to control it. Want to come work for us? You can stay on the ship as long as you like. This is our gift to you. As long as you have it, we'll find you. No matter where you go. Welcome to Drawbridge. To our little family. Come on, let's head inside. Усё пропустила. Калі ты бачыла, самы моцны момант быў, канешне, бойкі, але па сэнсу, па сутнасці яе яна шчасліва вярнуцца назад. Ну, калі навошта вы пафарбавалі дзяўчынку? Гэта смала, гэта не фарба, гэта проста смала ў яе ў валасах. Ось, але агулам Tomorrow яна не хацела, каб за яе сварыліся. Яна не была яна думала, што яна стварае праблемы, таму яна хацела сысці. Зноў жа, мне падаецца, яна проста не зусім да канца зразумела, што людзі проста за яе хвалююцца. Цікава, калі Рэйні і Tomorrow зробіць батл, хто пераможа. Дык Рэйні ж не тое, каб баявая такая дзяўчына. Ну, прям не вельмі. Я бачила, як Tomorrow нырнула і вынырнула, а потым до мяне прыйшоў... О, блин, там такая каджыніма просто пачалася. Вось. Абсолют сінема. Вельмі крутая сцена бойкі. Я вельмі раю пераглядзець яе. Яна была, по-мойму, я дзесьці бачыў яе кавалак, дзесьці я побачыў, як он пачынаўся дзесьці ў кагосьці у ціўце, по-мойму, альбо штось такое. Абсолютно рандомнае месца. І я паглядзеў толькі частку. Яна вельмі файна выглядае. Вось, па сутнасці, там была бойка. Роботаў перамаглі. Tomorrow разваліла іх просто нахрен. Прям па-жорсткаму раскідала. Вось, а калі, пад крутую музыку, ўсё, вельмі кайфовая сцэна. І пасля гэтага, па сутнасці, быў момант аб'яднання. Вось, і Tomorrow насамрэч размаўляе. І яна задала пытанне Сэму, ці ёсць у яго сям'я, і ён сказаў, што яго была. Ну, типу, зараз ужо яго няма сям'і. І яна спытала, ці сумуе ён па гэтай сям'і. І сам проста зрабіў у сваім стылі.
Це у Томора за власний персонок був цікаво. У її був свій персонок? Я навіть не зауважив. Але Рей не аднаўляе рэчы, а Томора шкодзіць. А, ну ў гэтым сэнсе. Ну, калі іх просто супрацьставіць, ну, мы бачылі, як змагаецца Томороу, і яна яшчэ не толькі знішчае рэчы, яна і канкрэтна б'ецца. Яна шкодзіць. Ось. І гэта, ну, ўсё ж такі мацней за сілу Рэйні, мне падаецца. Калі проста ну, пашкоджанне і ремонт рэчаў паставіць, я не ведаю нават. Таму што Рэйні даволі хутка аднаўляе рэчы, а Томороу даволі хутка іх шкодзіць. Там цэлы робот проста за секунды. За секунду просто разваліваецца ў труху. Now displaying your current porter grade. Сам ты в душ не ожидаешь? Не. Так пойдет. Sam, this is Tarman. We took the liberty of loading the vehicle you left outside onto the DHV Magellan. There's something that's been on my mind lately. You had a run-in with some mysterious mechanized assailants while searching for Tomorrow, right? Well, after comparing their data to that of the gargantuan mech Higgs summoned, I've concluded that all of these contraptions appear to operate on the same underlying technology. None of them have been fitted with remote operation modules, nor are they capable of autonomous function. They're not robots, in other words. The bloody things don't even have drivetrains or core units. They're almost like puppets with no strings. А ё-моё. They don't require chiral network coverage to function either. Though I'll be damned if I know how that's possible. It's almost as if they're spirit-driven machines. Ghost mechs, to give them a name. I'd say it's a safe bet that there are more of these things out there. So to ensure that you're prepared to face them, we've added a Ghost Mech archive to the VR Weapons and Combat Training program. Access it to check out the data we've collected regarding these mechs so far. Anyway, next up you'll be disembarking to go and connect Hartman's research facility to the network. He's an old mate of yours, I understand. Once you've made your preparations, access the Dowser's delivery terminal to get underway. Of course, the DHV Magellan can take you directly to the Dowser's shelter if you like. So if that's your preference, go ahead and give us the order to head there. Окей. Карацей, гэтыя мехі, гэта вельмі незвычайная штука. Там накидывать. Давайте-ка. Чала, якого мы выратавалі, ўжо адразу адправіўся кудысьці штосьці здабываць. Зноў яго ратаваць, я думаю, прыйдзецца. З такім поспехам. Дык вось, гэтыя мехі, гэта не роботы. Яны не маюць ніякага ну, по тыпу месца падсілкавання, то бок у яго ніякай электроннай сістэмы нейкай няма, ну, праз якую ён бы пітаўся, ніякіх серваматораў няма, ні халеры няма ў іх, яны не падключаны да ніякай сеці, ім не патрэбна ніякая хіральная сістэма, яны літаральна лялікі на нітачках. Вось і ўсё. Толькі нітачкі гэтых няма. Ну, по тыпу, мы іх не бачым. Ніякай хіральнай, ім не патрэбна хіральная сеть. Яны невядома як працуюць. Ну, карацей, гэта проста пустыя абалонкі без ніякай працы, ну, яны не павінны працаваць. Ну, тыпу, нейкім чынам Хіггс зрабіў так, каб у яго мехі, і вось гэта нават, ну, BT. Я думаў, што гэта BT ў экзаскелеце. Насамрэч не, яна таксама проста, лялька такая здаравенная.
Як хтосьці паглядзім ось на таго чала. Долмана. Долман таксама вось справа ў тым, што як апісаў ён, гэта хутчэй быццам бы імі кіруе просто душа, быццам бы просто ўзялі душу і памясцілі ў нежывой аб'ект. І зараз пытанне да Долмана. Мужик. Feeling well rested after some quality shut-eye? Ну-ка. Sam, been a while since you had a proper shower, wouldn't you say? Не-не-не, я не про душ. I'm so relieved that Tamara was unharmed. She must have been terribly nervous, trying to brave an unfamiliar world. But she's safe now, thanks to you, Sam. And now we have to show the girl that we're equipped to take care of her. That the DHV Magellan is a place she shouldn't be afraid to return to. A place that she can call home. Давай, Долман. I was surprised by how effectively Tamara was Не, able to Томору fight молодчинка, those я things. згоден, ніяких The питань. way she took advantage of the tar and used her unique abilities against them, it demonstrated impressive improvisational skills. But her capacity to rapidly accelerate the age of any material or enemy she comes into contact with. Oh, I can't help but be a little jealous. But there are other ways I can contribute to your work, and I hope to continue doing so. Ну, все, ён, в принципе, розповів усьо. Давайте у душ хоча б сходимо. Просто мне падаецца, Долман, ну, калі Долман, Долман літаральна перад намі, які працуе падобным чынам, як гэтая місія, па апісанню, то ў сутнасці душа, якая знаходзіцца ў нежывым аб'екце. І кіруе гэтым аб'ектам. Ніякіх, не патрэбна ніякай геральнай сувязі, не патрэбна нічога. Душа ўнутры. Тэорыя Долман Хіггс. Няблага, няблага. Nothing like a warm shower after a hard day's labor. Am I right, Sam? Долман, дзяліся, у чым твой сакрэт, як ты такім стаў? Давайте праверым лук. Галоўнае, разбудзілі яе, каб пагушкаць. О, зараз буде просочування. Dad! Mom! This way. Незразумела. У дзіцёнка нешта уплавілася ў руку, у правую. Ну, сама ёсць татуха на тым же самым месцы, але вось і ўсё. Гэта не адно і тое ж. Дзе мы зараз, дарэчы? Каля даследавальнага цэнтра. Окей. Раптам Тамораў, гэта пра гэту тэорыю, што тыпу Тамораў дачка Сэма, самая першая дачка, таму што яго першая дачка была Лу. Ну, гэта падаецца магчыма. Не, ну, зараз у гэтай кропцы ўсё магчыма. Я як бы не адмятаў гэта поўнасцю. Так. Як бы полностью пазбаўляцца ад варыянтаў нельга. Ну, просто што
Так, наш наступны заказ, ён будзе увогуле. Можам, в прынцыпе, туды праехаць? Альбо не. Я дзесьці тут бачыў гэтую манарейку. Можа быць, нам праехацца па ўзбярэжжу? Я манарейку просто бачыў дзесьці ў гэтым месцы. Я бы, можа, яе далей паглядзеў бы. О, дарэчы, дарога дабудавалася. І наступны кавалак дарогі тут таксама не шмат. Блін, гэта ўсё патрабуе рэсурсаў. Нам бы руднікі, нам абяцалі руднікі. Я жадаю руднік сабе. Таму што, па сутнасці, будуць руднікі на метал і на кераміку. Мы гэтай дарогі просто як няма чаго рабіць будзем будаваць. Просто лёгка-лёгка. Там у постфінале нам далі дзённікі яго жонкі. Дзіцё было звязана з берагам. Так можа быць Лу... А можа Лу быць дзіцём яго, не? О, дарэчы, кавалак манарейкі. Блін, а там... вось, металы, гума... Блін. Дзе гэтая манарейка праходзіць? Просто гэтыя сплавы і гума, яны могуць быць і тут у дастатковай колькасці. Гума... не, пачакайце-ка, гума колькі тут? 1124. Заняться будаўніцтвам? Не, давайте до Хартмана пойдем. Давайте сёння больш па сюжэце. У нас Хартман, карацей, ёсць. Да яго дастава будзе. І я жадаю пабачыць Хартмана, давно не бачыліся. Мы заказ возьмем ад Даузера і праедземся на сваёй жа машыне просто туды. Каб сабраць трошкі больш рэсурсаў, ну, можа быць, якія даставы па дарозе. Такі план. Там колькі год прайшло са смерці жонкі? 11? Вось з таймлайнам будзе складана, таму што мне неяк, ну... Я памятаю, што был... Я даты не ведаю, карацей. Ну, мне складана за таймлайнам сачыць. Мы пройдемся по дороге, доедем до раздаточного центра, а потом по узбережью прокотимся до Даузера. Ну, короче, я не ведаю, як это перекладається. До дзяўчыны той. Я тут специально не спешаюся, тому что гэта самое. Я разлічваю, што моя рука груз будзе по дороге падымаць, калі я могу нават не заўважыць яго. І таксама яшчэ не дайшла да адказаў, але ў мяне ёсць таксама тэорыя. Но не хачу гаварыць, каб іх, бо ведаю больш сюжэта. Ну, паглядзім, таму што у нас рэальна не хапае кавалкаў яшчэ гісторыі. Усё, што я магу зараз пабудаваць, яно можа разваліцца пад нейкі новы факт, і ўсё. Ну, ўжо, запэўна, былі прасочванні ад дзіця, і жорстка ў яе дах ехаў. Яна быццам спрабавала наесціся нейкіх лекаў, каб пазбавіцца гэта кашмару, а потым мы ведаем, што быў кабум. Ну, так. Ну, я не памятаю гэту нататку шчыра. Можа быць, я яе чытаў, але, ну, ўжо гэта было даўно, і я проста тут забыўся. Вось, і... Блін, складана. Но гэта, калі ласка, будзе карысна, калі будзеш накідаваць, што там было ў першай частцы. Так, а я бы ўсё яшчэ не пабудаваў гэты кавалак, так? Блін. Я ўсё яшчэ не пабудаваў кавалак тут дарогі. Ён, галоўна, не патрабуе ні халеры, ён там лёгенькі. Час на беразе ідзе інакш? Так, час на беразе ідзе зусім па-іншаму. Гэта пацверджваў Хартман, які праводзіць на берагах вельмі шмат часу.
То бок ён па сутнасці сваёй праводзіць 10-20 хвілін у рэальным сусвеце і потым надоўга паглыбляецца на бераг. Не туды. Я ожидал по берегу проехаться. По узбережью. Калі... Манарэйка. Вось кавалак манарэйкі гэтай. Так, па сутнасці, манарэйка працягваецца вось тут. І, хутчэй за ўсё, аб'язджае і выязджае на бераг. Так разумею, правильно? Чаму яна мне нічого не азначаецца? Просто Томорроу пытается про семью, а тут же никто ничего не пытается просто так. Это правда. Это правда. Мы гэты кавалак манарэйкі можем пабудаваць у любы момант, а манарэйка без, па сутнасці, скончанага варыянта, яна не вельмі эфектыўная. То бок, пакуль ты не можаш яе до конца дабудаваць, яна не тое, каб шмат дапамагае. Яна дазваляе карыстацца тросам, што добра, але калі гэта патрэбна прабрацца скрозь складаную мясцовасць, было бы карысна. У астатнім яна даволі проста нічога не робіць. Можешь грузку, ласка, забрать? Блин. Это налетели. Пустите меня. Отчепитесь. Кажаны, блин. Восемь яшчэ кавалак. Тут таксама не шмат адносна. Параўнанні такого, колькі мне на дарогу патрэбна накідваць гэта лука. Глядзіце, што медузы з першай частцы. Я шчыра, мне было трошкі шкада, што гэтыя медузы з'явіліся. Што яны з'явіліся так позна ў гульне, таму што, па сутнасці, яны ў самым канцы толькі першай частцы былі. Мне варта іх клапаціцца? Я ж магу іх проста праехаць. Правильно? Яны ж толькі павольна плывуць у мой бок і ўсё. На машыне мне няма чаго клапаціцца на конт. Ну так, яны вось, бачыце, павольненька плывуць да мяне. Яны не праблема, калі ты, ну, на машыне абсалютна. Ну, адказы лепей, калі вы прям ведаеце адказ, не кажыце. Калі ласка, таму што, ну, гэта як бы спойлер. Разважанні, калі ласка. Ну, тут я толькі за разважанне. Є што абмеркаваць. Так, мы па сутнасці... Ну так, мы па дарозе пакуль праехаліся, мы гэтыя кропкі паадчынялі, манарэйкі. Іх у нас ужо 3 набралося. Чакайце, наперадзе там яшчэ адзін... Там жа руднік наперадзе, правильно?
Правильно бачу? Але... Там же центр, гэты даузер. Я не разумею, давайте до Монорейкі пад'едзем гэтай кавалкай і яшчэ паглядзім. Потому что даузер павінен вось там справа застацца. Бачыце, вось гэтая гора, якая падаецца просто гора. Не халера, яна не гора. Яна там унутры, насамрэч, база цэлая схаваная. Так, ага. Вось он руднік наш. І гэта па-за сеткай. Але рудніком можам карыстацца нават калі ён па-за сеткай, правильно? Ох, ведаць бы, што за руднік-то хоць. Давайте з'ездзім да яго. Просто з'ездзім, даведаемся, што за ён, колькі яму рэсурсаў патрэбна, вось гэта ўсё. Потому что нам рудники уже казали, а мне, по сутности, ресурсов еще не хапае зараз. Я в первой части настойчиво подозревала, что тяжарная жонка загинула не так просто, и тут руку приколола... Я там ничего не пропустил? Что тяжарная жонка загинула не так просто, и тут руку Бриджит приколола. Финал быццам бы это подозрение снял, але осадочек остался. Ну, з этой самой... Як яе? З Амеліяй, наприклад, Стрэн. По типу, я разумеў, што нешта не так, і тое, што яе ніхто не бачыў, што яна нейкая, можа, яна галаграма, яна ніколі не прысутнічала. А чамусьці Сэм успрымае як і жывога чалавека, якога ён ведае. Але тое, што яна нахрен фактар вымірання, гэта мне ў нават самай глючнай маёй ідэі не прыходзіла. Так. Матэрыялы патрэбна. Гумы 640 і 1200 гэтых самых. 1200 спецыяльных сплаваў. Праблема толькі аднаго, я не разумею, што гэты руднік будзе рабіць. Рэальна, я проста не ведаю, што ён будзе рабіць. Ён гуму будзе рабіць альбо што? Калі б я ведаў, што ён гуму робіць, я бы, блін, зараз просто... Ну, тут Монорейку можна падвадаваць, як няма чаго рабіць. Па сутнасці, два рудніка ў цябе ёсць, закідывай хералі і радуйся. І што дзіця не загінулася, а апынулася ў Бібі. Пра сувязь Ікса і Амеліі я амаль адразу пачала падазраваць. Не, ну, там як бы падазрэнні яны даволі пракідваюцца такія. То бок яна патрапляе як закладнік, але такое адчуванне, што яна не існуе ўвогуле. Вось, такое было адразу амаль у першай частцы. Просто што і пацвердзіць гэта і аправергнуць немагчыма да самага канца. А ў самым канцы табе тлумачыцца, што насамрэч адбываецца. І як бы, па сутнасці, просто падазрэнні як бы растуць, а што за гэтым рабіць невядома. Тут як-то неяк гісторыя падынамічней. Так, ведаеце што, поедем мы адсюль, гэтым я займацца не буду. Я просто адчыніў, яно ў мяне зараз на мапе ўсё з'явілася. Я думаю, мы займемся гэтым, магчыма, нават толькі у нас па часе. Паглядзім яшчэ, зараз гісторыю далей пойдзем. Я жадаю як мінімум да Харпна дабрацца. А там ужо вырашаць.
Ну кацэне Сарджайл казаў, я знайшоў чалавека, які мяне прыняў, ці неяк так. Гэта у сэнсе, ну, гэта ў першай частцы, гэта ён казаў пра Брыджыт. Так. Мяне больш за ўсё цікавіць, ці загадаецца хтосьці да павароту, у бок якога ніхто яшчэ, падаецца, толкам не капаў. Ну, паглядзім, паглядзім. Як бы не загадаемся і не загадаемся. За гісторыямі сачыць цікава, як бы ў гэтым сэнсе, што ты можаш як бы сваіх тэорый не кідаць, а насамрэч не халеры, ўсё гэта лухта. Вот. І нават не блізка быў такое магчыма. Ось гэта гара вам не гара. Някая гэта не гара ўвогуле. Так. Пахаваліся ў сваіх бункерах і яшчэ галаграмы навешалі. Так, а даверыць груз. Гэта для каго? Для гэтага, як он? Вынаходніка. Ну, вынаходнік адпраўляе свайму груз. Так. Смалавы магнетыт да лабараторыі Хартмана. Дастаўку можна зрабіць па берагу. Хартман не каля возера з сэрцайкам? Да ладно. Поверьте, складана нават. Так, лабараторыя Хартмана. Ведаеце што, я жадаю гэты шлях зарабіць на нагах. Просто таму што. Ніякага тлумачэння. Так. Абразцы камянёў. Знішчыць усіх біці лётаючых у зоне. Дарэчы, міма якіх мы праязджалі. Так, і забраць яшчэ груз. Ну ладно, мы галоўны квест робім у любым выпадку. Нічога нам па дарозе няма, акрамя Хартмана. Я жадаю рэальна гэты шлях. У нас ёсць два варыянты, як яго прайсці. Мы можам прайсці яго як нармальныя, адэкватныя людзі па ўзбярэжжу і дабрацца проста да Хартмана. Гэта самы надзейны просто варыянт. Але я пайду як прыдурак, я пайду па гары. Я жадаю пакараскацца трохі. Таму я возьму з сабой 3 лесвіцы. Мне крукоў гэтых, якія ў мяне ёсць 5 можа хапіць, але я возьму яшчэ адзін. І проста буду падымацца ў гару і праз гару перабяруся. Як адбіты. Да Divinity Original Sin 2 дадаецца яшчэ 900 пунктаў. Дзякую вялікі. Дайсікі пайшлі. Так. Я рэальна, і каб вы разумелі, гэта яшчэ груз, які можна разбіць. Таму мы атрымаем абсалютна нейкую лухту, мне падаецца. Давайте, карацей, яго у наш вазочак груз. Так. Што можам яшчэ нешта упихнуць? Не, у нас не влезе нічога. Возьму яшчэ лесвіц пару. Ага. Это будет 2, так. Спрей 1. ПКК яшчэ 1 таксама. Добра. Баявога нічога браць не буду, там не чакаецца. Ну, тое, што ёсць на мне баявога, ўжо гэтага больш чым дастаткова. Там болаган ёсць, гэты меч. Усё ў парадку. Мы, в прынцыпе, хапае. Можа, гранат бы набраўся, але я нават іх браць не буду дадаткова. Можна 2 вазочка. Не, мне 2 вазочка не патрэбна. У меня аж там не той, каб шмат груза, насамрэч. Груз там простенький. Типа на адным вазочку ехаць, а на іншым... Ну, а іншы прывязаць просто. Давайте прывяжам яго. Так.
наш. Не то. Не то. Еще ж таки. Перший раз было правильно. Так, есть. Ну все. И пойдем у гору. Паглядзім, ці нормально гэта магчыма разрабіць будзе. Музычку пакуль уключу, і таму што яна хутка скончыцца, там мы выйдзем за зону. О, 2 новых трека. Дадаем іх у плейліст. 3 новых трека. Ну все, поехали. Літаральна жадаю на гару залезці, просто чаму та таму падабаюцца горы. Кайфы. Запад на побудову зіплайна. Давайте, ладно. Мені пока лишній есть. Ого. Ого, тут яшчэ будзе 5 структур новых пасля зіплайна. А 6? Ё-моё. А зиплайны же потребовали ресурсов, по-моему, не? Я помиляюсь. Альбо не, альбо они просто будуются, правильно? Расставить зиплайн. А, яну груз яшчэ будзе пераводзіць. А давайте прокотимся, чому бы не? Уи. А, почекайте-ка. Почекайте-ка. Зіплайни зараз зачитывают, типу, промо-матеріали? Не? Блін, я почав зачитывать просто. По типу описання мясцовості. Як туристична, карацей, штука. Ой, я трошки не у той бок. Головне не упасть. На DVT Original Sin 2 1000 яшчэ адправляецца. Дякую вялікі. О, там есть груз для лаборатории Хартмана. Ну и еще бывает музычка. Конец. Оп. Да, будет Gate Quake. Браматрус. Тримаемся, тримаемся. Это была семерочка. Ну, цікаво, я тут пролезу.
Павінен уже, правильно? Трохи незручно буде, але можем. Ой, так. Ось так. Залезьте, залезьте. Нічого надзвичайного, вазочок повинен витримати, правильно? Тримаємося за землю. Ну, насамрэч, нормальная стратегія такая. Прилегче і чекати, поки пройде. Так, як ти пойдеш у вазочок, так само на Хартмана. Так. Да Хартманам яшчэ тупаць і тупаць. Нормально так. Пры гэтым мы амаль у самай высокай кропцы, на якую патрэбна было забрацца. Опа, музычка пайшла. Песенка называется «Клиффхенгер». Як вы разумееце, клиффхенгер гэта яшчэ і не толькі сюжэтны паварот нейкі, а яшчэ і літаральна завіснуць над абрывам. У нас тут вельмі падыходзяча, мы яшчэ бліжэй да краю падышлі. А, вось лабараторыя... Гэта лабараторыя Хартмана? Вось тая штука? Цікава. Давайте-ка трошки. Блін, цёмна вельмі. О, я груз карцей хімікатаў і іншага быў разданы просто так. Таму што яны былі ў машыне, правильно? Балі... Я продзяваўся. Ну ладно, там даволі нормально так ресурсаў просто нікуды паляцела. Таму што я пажадаў пашпацыраваць. Трэба было аддаць у які цэнтр. Ну ладно. О! Я бачу яшчэ мотор для дрелі. Каб свідраваць нешта пад зямлёю. А я прапаную забрацца тут і просто перапынчык зрыць. О! Глядите, у нас там... А давайте залезем на самый верх. И там отпочнем. До раницы. Бо темно и не пошли халява. Sure. А, ён не жадае, тут, ну, тут не вельмі зручна. Можна дзе-небудзь тут знайсці месца, каб конкретно вось прылегчы. Ой, не чапляй яго, прычапі. Ён жа зваліцца нахрен. Сэм. Так, як мне так адпачыць, пры гэтым не зваліцца нахрен.
знайсці дастаткова роўную паверхню. Не жадаю адчапляць яго, я жадаю адпачыць. Просто гэта адна і тая ж кнопка, і таксама я накладна разаб'юся тут, таму што мне яшчэ камера не дапамагае. О! Светлей стало хоць. Недастаткова роўная паверхня, мне падаецца. Там адмаўляецца просто размясціцца. Только присесці ожидаю і ўсё. Сэм, табе і гэтага месца недастаткова? Так, адчапілі? Пробуем зараз. Не жадаю. Let's get a move on. Я нават не ведаю. Для мне тут адпачыць-то бы так. Просто цёмная, камера далёка, я не бачу ні халеры там. Ну, каб вы разумелі, такі блакітнік я бачу на чорным фоне. У вас трошки больш светла, калі што. У мяне нейкі HDR, ён так працуе, што зараз глыбока цёмна. А можна не... О, камера хотя бы вернулася бліжэй. Прасцей разглядзець. Можа яму недастаткова роўная паверхня? Ну, сур'ёзна. Я нават не ведаю. Я жадаў там прыгожы скриншотик на адпачыць на версіі, скриншотик зрабіць яшчэ, пакалі прачнемся. На ўсходзе сонца. О, нарэшце. Да блин. Бачыце, што адбываецца? Просто таго, што сам стаіць, яно прерывалася і пераключалася паміж двума рэжымамі. Ось, нарэшце. Адпачуваем. Оп, тоненько. Ну што, для скриншота ўсё роўна патрэбна лезці на гару. Если там груз не побьется, покуда я тут караскаюсь вот так. Во. Так. Ну, камера, что ты робишь? Куда ты скочишь? Go get out. Уся Аўстралія бачна? Ды насамрэч не. Каб было зразумела, адсюль гэта нават маленькая гара яшчэ. Калі паглядзець, гэта такі пагорак, можна сказаць. Вось там гара. Яна за блокі яшчэ вышэй ідзе, проста блокамі зацягнула. І гэтая гара значна больш. Калі паглядзець для параўнання, так, то я вось тут, на гэтым пагорку, і вось тая гара на мапе. Я літаральна жарт просто тут забіраюся. Ну, тут пагорачак. Ладно, идем до Хартмана, а то он там сумуе, чакае нас. Нарэшце, неблагое месца я абраў, каб прайсці. Тут насамрэч даволі зручна хадзіць.
Яшчэ і груз по дарозе забяром. Некае свідро для Хартмана у лабараторыю. Я не разумею, ён што, рэальна сабе пабудаваў... Да, у яго просто такі круты маёнтак у першай частцы быў, што нават складана ўявіць, што ён будзе жыць у такой халупе. Вось там, вось бачыце? Там просто, па сутнасці, разваленыя старыя будынкі. Ён там сваю лабараторыю робіў. Раз же мы амаль дайшлі, зараз падбяром яшчэ і гэты груз. Бо я тады баяўся, што мне прыйдзецца так караскацца, што ўсё на спіне прыйдзецца насіць. І таму, ну, нагружацца было просто прям рызыкоўна, а то я бы ўсё раздзяўбаў. Але вось гэта можна з сабой ўжо забіраць. Оп. Артман. Адчыняй. Ну реально нейкія разваліны просто. Ён там бункер нейкі сабе зладзіў пад імі. Альбо тут нейкае суперважнае месца, таму ён сюды засяліўся. Альбо гэта ўсё галаграма. Два. Угу. Два чоловіка тут живе. Ну что, Харден, пустишь меня внутрь? Альбо як звычайно будешь? Так, доставляем. Ну так, аўтаматычная сістэма прыняцця, таму што ён хутчэй за ўсё. Так. Таму што ён хутчэй за ўсё зноў вырублена. Так, ёсць. Ну вось, як так паглядзець, у нас нават, ну, 1/3 дакладна ёсць, але я нават палову пакуль няма. Што нармальна, так Аўстралія. Угу. Што гэта? Дадатковая батарэя першага ўзроўня. Цудоўна. Але я карыстацца не буду. Вось гэтая рампа, якой я ніколі не карыстаўся, дазваляе скакаць праз паветра. Выкарыстоўвае хіральныя крышталі, каб паскорыць вашу, ну, паднізіць вашу, як гэта, зрабіць вас лягчэй. І упэўніцца, што вы мякка прызямліцеся. Блин, мне настолькі гэта было... Я ніколі ў першы час не карыстаўся. О, я забыўся ўжо ўвогуле, што гэта такая штука існуе. Што бункеры можна будаваць, у якіх можна адпачываць. Блин, я нават забыўся, што такое было нават у першай частцы. Па сутнасці, вы можете дзе загадаеце пабудаваць сабе бункер. Невялічка. Навошта яна рабіць УІ? Я не ведаю, я так разумею, яна ўсё ж такі мякка вас будзе прызямляць у канцы, але я не ўпэўнены.
Я ніколи не ризикував так. Мені грузу свого було шкода. І Сема, і Бібі, усіх було шкода. Connection to chiral network established. Condition assessed as good. Thank you for your service. Greetings, Sam. This is the President. Once again, you've done it. The Northwestern Калі part по of такій the логіці, як Australian ми continent сочили, на has been Магеллані зараз повинна successfully додатися connected одна to the фігурка. chiral Там було network. 4 у другому радку, зараз As a повинно бути result, 5. the Тому що ми долучили probability нового of a чоловіка для nucleic сувязі. gate manifesting on this continent has significantly increased. As for what comes next, I believe a drawbridge ally is stationed at this facility. By strengthening your bonds, I have no doubt you will be able to accomplish even greater feats. So don't let me keep you. Your friend is waiting inside. Ой, президент, нахрен иди. Facility Бесите. doors have been unlocked. Please use the entrance to proceed into the facility. Order completed. О, Well done. Артман? Ти як там? Drawbridge credentials verified. Welcome, Sam. Please proceed inside. Як звичайно. А де Хартман? Гук докладно того, що він зараз на березі. Administering shock. Stand clear. Upper Beach reference frame confirmed. UB coordinates are L 47.37, B plus 6.32. Окуляри. У його серце у Бібі Поді? Що? You're looking well, Sam. Thank you for coming. Oh. It's been a while. Ticker still holding up? Thanks to this support unit, I can flatline anytime, anywhere, without worry. No need for beds and the like either. I can sleep standing up. Not bad, eh? Still looking for him, huh? I am. They're a large part of the reason I came to this place. Він шукає ще свою сім'ю. You okay? I've been rather unkind to my heart. You might say I'm on the verge of heartbreak. Still, it's a small price to pay for mapping the beach. And now that my work here is complete, I can accompany you all on your journey. Окей. We undertook the beach mapping program to help determine the most efficient strategy for linking up Australia. While near death, I traversed the beach and provided location data to APAS, which it used to build a database. Oh, APAS was my partner in this, you see. I also collected water samples from the various beaches I visited, which I duly deposited in the form of my own tears. Apparently, the water somehow circulates between them and the world of the living. The samples were required to study the phenomenon. Huh.
This is the first I've heard of it. I didn't think this was your field. Oh, it isn't. Far from it. I collected the samples for the benefit of a collaborator. In the process, I placed a greater strain on my heart. But it's nothing to worry about. Like it or not, they all wear out sooner or later. You sure you're okay? Мгм. All good in there? Что? Что? Что это было? Ядролог. Is that all you're gonna take? Yes. Everything I need is already stowed on the DHV Magellan. This here is my insurance. Well then, shall we go to the DHV Magellan? Что за жесть? Короче, я не веду навык это пока прокомментовать. Hello? Мені цікаво. Що там? Світанки? Що за холера? Please take good care of him, okay? Что за холера? Что? That was a close one. Ви бачите, у вас там усе в порядку? Тобто, по сутності, ось на його покой, так? Там усе остатня голограма. Окей. Ладно. Ні холера не зрозуміла. А, там, до речі, знак кое-кого висить. Давайте покинем. Мне хочется что-нибудь покинуть ось каля гэтага. Я буваху прывабіць. Але я нават не ведаю. О, у нас брудный обуток мы тут паўсюль натупали. Пойдем отсюда, а то мы тут уже нормально натупали. А что у вас с собой? Керамика? Ну, это я возьму. А у тебя что? Обуток не, нам не потрібно. А я груз. Так, доверить груз. Кому? У обсерваторию давайте его доверим. Your service in transporting this cargo is appreciated. The delivery will be assigned to another porter. Короче, про Хартмана, давайте для тех, кто не ведает. Хартман человек, ну, гуня полностью нам...
не рассказывала, хто гэта такі, не тлумачыла, што такое, так што калі вы не знаёмы з ім, то для вас гэта абсалютна абсурдная штука нейкая адбывалася. Хартман чалавек, які памірае кожныя 10, 15, 20 хвілін, не памятаю. Скажем 10 хвілін, гэта не вельмі прынцыпова. Ён памірае і літаральна просто памірае. У яго ушыты дэфібрылятар, ну па тыпу апарата дэфібрылятара, які яго ажыўляе назад праз яшчэ пэўны прамежак часу, 21 хвіліну, то бок, ну так, 21 хвіліна. Вось, я нават узгадаў чаму, таму што 21 хвіліна гэта час роўна аднаго блока на тэлебачанні. Вось, ну, я зараз, яно насамрэч не супер прынцыпова, але важна, як бы, там быў прыкалдэс, гэта Кадзіма трошкі у Хартмана сябе выклаў, то бок, ну, па сутнасці Хартман гэта трошкі адлюстраванне Кадзімы, можна сказаць. Ну, ось. Альбо нейкія пэўныя яго часткі, то бок ён стварыў такога персонажа, які, скажем так, раздзяляе яго хобі, вось. І, карацей, ён ажывае на 21 хвіліну, пасля гэтага ён мёртвы, не памятаю колькі часу. Ён праводзіць там пэўны час, і дэфібрылятар яго вяртае да жыцця. Справа ў тым, што пакуль ён там знаходзіцца, ён гэта зрабіў спецыяльна, дэфібрылятар мог бы спрацоўваць раней. Але ён жадае даследаваць бераг. Яго у першай часе ён быў у актыўным пошуку сваёй сям'і. Яго сям'я памёрла падчас першага жа войдаута, там, альбо, ну, першы яго выхад. Як толькі выхад смерці адбыўся, яго сям'я адправілася кудысьці. І ён шукае гэтую сям'ю, таму што яна дзесьці павінна быць на беразе. Ён можа бачыць берагі, ну, ён можа бачыць берага іншых людзей і больш за тое падарожнічаць па іх. Ён ведае пра тое, што яны спалучаны паміж сабой і робіць там даследаванне. У выніку ён пэўны час адсутнічае тут, падарожнічае па іх, па берагах, і яго вяртаюць зноў да жыцця яго дэфібрылятар. Раней сэрца ў яго было ўнутры, зараз, як вы бачыце, яно ў бібіподзе ўвогуле, што ўвогуле жорстка. Але як ён кажа, што ён занадта жорстка да свайго сэрца ставіцца. Ось, таму што яно зношваецца ад таго, што ён робіць. Але ж дэфібрылятар не можа запускаць сэрца, ён проста ўпраўляе рытм. Па сутнасці, так, толькі я бы ў сусвеце Death Stranding не вельмі чапляўся да гэтага. Тыпу, ну так, ён амаль памірае. То бок, ну, ён памрэ, калі дэфібрылятар не будзе спрацоўваць. Я не медык, я не падкажу, але, ну, гульня як бы з гэтым гуляецца. Насамрэч, гэта хутчэй канцэпт. Ну, як і шмат чаго ў Кадзімы, хутчэй канцэпт, а не важная дэталь. То бок ён можа знаходзіцца на беразе, ну, ён жыве ў двух сусветах, па сутнасці. І пры гэтым, калі на беразе ён праводзіць значна больш часу з-за таго, што час ідзе па-іншаму, то тут ён праводзіць всяго 20 хвілін, яго целу патрэбны адпачынак усё яшчэ, і праз 20 хвілін яго 21 хвіліну яго чакае наступнае падарожжа. Зноў жа, мы можам гэта ўсё патлумачыць нейкім хіральным дэфібрылятарам, нешта такое. Не вельмі важна, прям важна. Нюанс такі. Не, я думаю, Кадзіма наконт гэтага замарочваўся. Ён любіць замарочвацца. О, тут грузы ёсць. А ё-маё. Цікава, окей. Тут людзі падзяліліся шмат чым. О, гума, давайте забяром. Гума, гэта карысна. Я пакладу яе сюды. Так. Лесвіца, кераміка, гума. Вось она управляецца. Зноў лаецца? Што? Я не лаюся. Неправда. Магчыма, я не ўпэўнены. Я нават не заўважаю. Хартман.
Sam, you're the last to arrive. And now we're all here. Let's get to it. Recently, I received a number of strange mails that were apparently sent to me by none other than myself. Что? And Fragile has been receiving similar communications too. Что? Isn't that right? Yeah, I got a few about Lou's records. It goes without saying, I did not, in fact, send them. It's all very distressing and gave me palpitations. An especially concerning mail reached me not long ago. Attached were some highly sensitive UCA documents on BBs and chiral communications technology, including classified records of the BBs who were sacrificed to build the foundation of the chiral network. These extraordinary children were the catalyst required for the network to route data through the beach. They served as a bridge between the beach and our world, hence the Bridge Baby moniker. They were originally intended for the sole purpose of sustaining the chiral network. I'd like to discuss the implications of these records in my possession, but before that, I can tell you how Bridge Babies were developed in more detail, if you wish. Окей, давайте. Зараз будзе шмат, хутчэй за ўсё. Давайте невялічкі перапынак. Я спадзяюся, я не запушу катсцэну зараз, таму што я жадаю зрабіць перапынак, таму што я думаю, зараз лор накідаюць. Bridge Baby былі зроблены для таго, каб стварыць хіральную сеть. Па-мойму, гэта нават згадывалася ў першай частцы. Мне такое адчуванне, што я гэтую інфармацыю ўжо ведаў. Але я магу блытаць. Bridge Baby з самага пачатку былі зроблены для таго, каб па сутнасці падтрымліваць хіральную сеть. Хартман пачаў атрымліваць эмейлы ад самога сябе, якія ён дакладна ён не дасылаў. І Fragile таксама пачала атрымліваць эмейлы, я так разумею, ад Хартмана. І ён упэўнены, што ён іх не адсылаў. Адкуль яны бяруцца, але там інфармацыя вельмі сакрэтная. Вось, напрыклад, пра Bridge Baby, BB. Яны, па сутнасці, былі якраз такі мастком паміж рэальным сусветам, і берагамі. Ось. Добренька, давайте літаральна хвілінку перапынка. Зараз паспытаем яго, няхай распавядзе ўсё, накідае нам лора і будзем далей глядзець катсцэну, добра?
вярнуўся, зараз працягнем. Яшчэ раз паўтаруся, раз у нас быў невялічкі перапынак. Хартман атрымлівае інфармацыю ад самога сябе ў лістах, якія ён ніколі не адсылаў. І ў гэтых лістах ёсць нават інфармацыя, якая належыць UCA. Гэта якраз такі аб'яднаныя гарады Амерыкі. То бок гэта арганізацыя, якая была ў першай частцы і якая кіравала па сутнасці, ну, аб'ядноўвала Амерыку. Вось. Яны працавалі над тым, каб спалучыцца з берагам, і Bridge Baby былі створаны для гэтага. Гэта была іх першасная як мэта, якраз такі, каб яны дазвалялі спалучыцца з берагам, каб стварыць хіральную сувязь, хіральную сетку. І потым яны не сталі патрэбны, таму што яны нейкія вынайшлі альтэрнатыўны варыянт. Ніякіх дзяцей, прывязаных да мёртвых маці, не патрэбны ўжо больш былі для гэтага. Добра, няхай он распавядзе больш пра BB. R&D commenced shortly after the Death Stranding was first observed. The inciting incident having occurred during the performance of a cesarean section to save the child of a brain-dead mother. But perhaps the rest should be explained by someone who remembers the period. If you're willing to indulge me. I can't speak with any authority, but if you insist. When the obstetrician touched the fetus during the procedure, it's said they glimpsed the beach. Subsequent research revealed that the unborn children of still mothers possessed a special connection to the place. While communications utilizing the beach had been theorized, the framework was incomplete. These children proved to be the missing link. Afterwards, development of the chiral network began in earnest, or so I'm told. Wait, I have a question. By all means. What about when I was putting Mexico on the grid? Or my work in Australia? Have I been condemning kids this whole time? Worry not, Sam. The new Cupid model does not require a human catalyst. You can be assured of that. Bridget was president when this all began. Пачакайце-ка. Я, па-мойму, памятаю, я ўзгадаў. Дакладна, ў першай частцы гэта прямо прагаворваецца. Я забыўся ўжо пра гэта. Хіральную связь, якую сетку пракінуць. Карацей, у першай частцы гэта казалася, я прям памятаю, як гэта працавала. Хіральная сувязь, вось гэты тэрміналы хіральнай сувязі, насамрэч там унізе і па тыпу ўся гэтая сувязь працуе праз BB. То бок там літаральна BB-поды пад усім гэтым і пад кожным тэрміналам. Просто яны як комплексы такія, яны калі інтэрнэт пракладвалі свой, яны такія тыпу, ну вось мы вот скрынку паставім вам. Усё ў парадку, не хвалюйцеся, няма за што хвалявацца. І па сутнасці гэта сістэма, якая працуе на дзецях поўнасцю. Наколькі памятаю, гэта, па-моему, напрямую казалі ў першай частцы. Мне зараз такі флешбэк раптоўна, ён сказаў, і такі дакладна, гэта ж я ведаў. Я забыўся абсалютна пра гэта. Просто гэта факт, які такі хочацца сцерці з памяці, шчыра. Таму што ты, па сутнасці, пракладваеш інтэрнэт па дзецях. Вось. Але ну зараз не памятаю такога. Вось у мяне раптоўна, я такі дакладна, я ведаю гэта. Гэта ў нататках дзесьці было. Альбо напрямую прямо прагаворвалася. Дык вось, вось гэтая штука, але ён зараз, ну, наконт Мексікі і Аўстраліі. Як Чарлі, гэты падазроны чэл, расказвае, ён кажа, што зараз BB не патрэбны для гэтага. Ось, ён, конечно, можна хлусіць. Мне падаецца, гэта пасля фіналу было. Той закінуты завод і маці Фрэджайл. Ой, я закінуты завод і маці Фрэджайл, я не памятаю. Я памятаю, што гэта дакладна пасля заводу было. Ой, пасля фінала. То бок ты пасля фінала гуляеш яшчэ, і табе накідваюць яшчэ лора і дэталяў. І адна з дэталяў, які ты даведаешся, гэта пра BB-поды. Ось. Дарэчы, калі што, па-мойму, Пурбай закідваў, так, на Broken Age. Я перанёс нармальныя балы з King's Quest на Broken Age. Калі што, зараз яно так працуе, я нават не ведаю,
С пераносам балаў такая штука, што я бы лепей быў асцярожным, ну, з пераносам балаў, і гэта трэба вельмі асцярожна рабіць, таму што памыліцца вельмі лёгка. Яно так працуе, на жаль. Ну, як бы я магу аўтаматызаваць гэты працэс пераносу балаў, але я не вельмі жадаю гэта рабіць таксама. Трошки сумніваюся. На DaVinci Original Sin 2 адпраўляецца 1000 яшчэ, дзякуй. Мы яшчэ ў краявы вузел даставлялі бібі ў рамцы. Так, нешта такое было. Карацей, так, нам дакладна гэта казалі. Я просто абсолютно забыўся пра гэты факт. І я, па-моему, яго забываўся ўжо некалькі разоў, мне такое адчуванне, таму што неяк мозг такі не думай пра гэта. Не жадаеш босс канапы далёка хадзіць? Я не жадаю калі я аўтаматызую працэс, у мяне ёсць два варыянты аўтаматызацыі працэсу. Напісаць прыладу, якая будзе рабіць гэта за мяне, таму што для правільнага пераноса пунктаў з адной гульні на іншую мне зараз патрэбна уважліва зрабіць усе некалькі аперацый адразу, у якіх памыліцца вельмі лёгка. І, ну, рэальна там проста вельмі лёгка памыліцца, гэта прям відавочна. Для гэтага мне прасцей напісаць прыладу, якая будзе рабіць гэта за мяне, каб я ўказаў проста імя чалавека, з якой гульні на якую гульню. Альбо увогуле зрабіць узнагароду. Вы плаціце, напрыклад, там пэўную колькасць пунктаў, каб вашыя пункты перанесліся з адной гульні на іншую, калі вы вельмі жадаеце. Вось, каб іх сэканоміць і паставіць кошт нейкі такі даволі сур'ёзны. Просто гэта, ну, я думаю, тыпу 5000, там, 2000, нешта такое. То бок, ну, сур'ёзную колькасць, каб вы не просто так не ганялі, калі вы рэальна жадаеце гэта рабіць. Вось. Але гэта дадае нейкай дынамікі ў спіс лідараў даволі дзіўнай, і я не ўпэўнены, што я жадаю гэта рабіць да канца. Можна зрабіць спісанне балаў крыху інакш, каб не проста ўсе балы, што былі закінуты, спісваюцца, а менавіта фіксаваная колькасць, якая была на момант выйгрышу. Не зразумеў. А крэдыты калі дадаш? Рана яшчэ выплочваць мы тут эканоміку немагчыма зрабіць ніякую з пунктамі, калі што, таму што вы гэта самае, потому што я не магу вам выдаваць ніякіх пунктаў. Ну, я не магу, вы атрымаеце іх толькі ад Твіча. Мо дадаць у базу сцяг, ці былі балы ўжо спісаныя. Мне падаецца, гэта трошки ускладняе штуку, і як бы... ну, лагічна, калі перамагае, то ўсе папярэднія проста маюць, ну, азначаны, як ужо выкарыстаны. Не, варыянтаў шмат. Аўтаматызаваць гэта штуку можна, просто што перанос усё яшчэ даволі душная штука. Ось. Я ўвогуле хацеў бы мець гісторыю таго, калі што і закідывалі. Ну, каб не... Просто перанос зараз гэта, па сутнасці, заціранне таго, што вы занасілі штосьці. А я жадаў бы, каб гэта было... Ну, заставалася гісторыя нейкая. Каб калі што, я мог зразумець, у якім стане, што было ў які момант. Там першапачаткова планавалі выкарыстаць аднаго бібі, але не склалася. Яны сталі пад кожны вузел закладаць бібі. Вось, нешта такое памятаю. Я толькі не разумею з бункерамі маленькімі. Гэта раздатачны цэнтр дакладна бібі выкарыстоўвае. А ці выкарыстоўвае кожны маленькі бункер гэтых бібі? Па-мойму, кожны маленькі бункер выкарыстоўвае, не? Ось, давайте далей глядзець сюжэт, а то мы так доўга будзем абмяркоўваць. Гэта цікава, але доўга. Давайте, касцэнкі яшчэ шмат засталося. She wouldn't permit women to be deliberately rendered brain dead in order to produce BBs. But the Bridges researchers were not deterred. And they pressed on with their plan in spite of the president's misgivings. To secure test subjects, it seems Bridges smuggled pregnant women into the country from Mexico, among other places. Consequently, they were able to produce the BBs needed to make the chiral network a reality. And 4 years ago, the first Bridges expedition embarked on their journey. Яшчэ давайте я буду прыпыняцца і тлумачыць. Карацей, Бріджит была супраць таго, каб... Ну, яны выкарыстоўвалі... Бріджит патрабавала, каб
калі выкарыстоўваліся BB, то толькі з тых жанчын, якія сапраўды, ну, па тыпу, так супала, што яны цяжарныя, і у іх гэта самае, ну, і як бы адбылася смерць мозга, так? Ну, яны называюць іх просто brain-dead, ну, карацей, так, у стане раслінкі, па сутнасці. І толькі такіх выкарыстоўваць. Яна адмаўлялася спецыяльна па тыпу забіваць цяжарных жанчын для таго, каб рабіць BB. Але аддзел, ну, карацей, хтосьці, карацей, працягваў гэта рабіць. Яны ўсё ж такі, яны пачалі перавозіць жанчын у закрытую, ну, вельмі сакрэтныя файлы. Яны кралі, ну, прывозілі жанчын і потым забівалі іх па сутнасці. І рабілі з гэтага BB яшчэ. Яны стваралі сетку, яны стваралі значна больш BB, чым яно натуральным чынам бы проста адбылося. Але ў BB ёсць тэрмін прыдатнасці. Ні вось гэтага не ўпэўнены. Ось. Бо адна з першых місій была спаліць Лу. Ну, яны маглі станавіцца непрыдатнымі. То бок, ну, яны, па-моему, не за тэрміны дзеяння, а проста яны ламаліся. Ну, тыпу, працавалі не вельмі карэктна. А цяпер кажуць, што ў Аўстраліі ніякіх BB ў такіх мэтах праўда не выкарыстоўваюць, мы ім, вядома, верым. Ну, Чарлі ўвогуле мудак нейкі, я не ведаю, не давяраю яму зусім. А што з Рэйні? З Рэйні адбываецца трошкі іншае. У яе па тыпу захрас у... Ну, дзіцёнак перастаў развівацца. Дзіцёнак захрас на 7-м месяцы. Ось. Працягваем далей, давайте. I received from the sacrificial BBs. Including backups, a total of 10 units were prepped for integration. But only 9 were used to lay the foundations of the North American network. I attempted to ascertain the whereabouts of the 10th, to no avail. But as Drawbridge, we should have a higher security clearance than me personally. Just to be prudent, would you mind running a search? Я шукаю 10-е BB. Для будаўніцтва сеткі было выкарыстана 9 BB, а 10-го чамусьці няма. BB-28 that existed before Lu, which was decommissioned. Rajar later discovered that 4 years ago, Lu was assigned BB-28 serial number and for reasons unknown, placed into storage. Это мы уже ведаем. Now, the first expedition also set off 4 years ago. Так, адзіны нюанс. Глядзіце, зараз ён наступны факт кажа. Я кажу, зараз будзе лора накідацца проста шмат. Гэта самае. BB, наш Лу, карацей. Лу быў назначаны нумар 28, BB-28. І быў нейкі, не існаваў нейкі Bridge Baby 28. Ён быў знішчаны. Але на место яго быў назначаны новы нумар. Так. Давайте, можа... Не, давайте вось тут і працягну, я просто думаў яшчэ крок назад зарабіць і патлумач трошкі з іншых бокаў. Так вось, ёсць BB-28, ён памірае і, ну, быў знішчаны, там адпраўлены ў утилізацыю. Пасля гэтага хтосьці 4 гады назад, калі была адпраўлена перад самым момантам, калі была адпраўлена першая экспедыцыя, альбо ў той момант, калі была адпраўлена першая экспедыцыя, хтосьці бярэ Лу, ну, па сутнасці назначае ёй нумар 28, што ніколі не робіцца, і дадаецца на склад. То бок такім чынам з'яўляецца Bridge Baby, які мае не свой парадкавы нумер, невядома адкуль узяўшыся, і чамусьці апынаецца падчас першай экспедыцыі. Чаму, мы пакуль не ведаем. Так, а ці не захрас ён якраз у тым стане, які падыходзіць для BB? Вось гэтага я не ведаю. Зручна кансервацыя патэнцыйных некраматій. Ну, можа быць, гэта і тэхналогія, просто пытанне, як так атрымалася. BB робіцца 7-месячных. Цікавае супадзенне. Пачаў пісаць, як можна зарабіць з баламі. Зразумеў, што так не атрымаецца. Здаецца, трэба сапраўды неяк складана пазначаць кожны такі балу, як працаваўшы. У мяне ёсць варыянты. У мяне шмат варыянтаў, як гэта зарабіць аўтаматычна, ну, як бы з тэхнічнай пункта гледжання. Тут хутчэй па тыпу пытання, ці даваць вам магчымасць пераносіць балы, калі вы пажадаеце. Толькі для пераноса балаў патрэбна гульня, з якой і на якую вы жадаеце перанесці. Вось такая праблема, ну, і гэта
Мне падаецца занадта незручна для карыстання ў чаце. То бок вы можете там праз дэфісік, напрыклад, назву гульні закідваць. Дзве. Ну, тыпу, першыя ад кулі і куды. Што не круто. Шчыра кажучы, гэта так брыдка. Згодны. Чаму Twitch гэта часткова зацэнзурыў? Цікава, мне нічого не зацэнзурыў. Не трэба хаосу будзе шмат. Так, з'яўляецца шмат пытанняў, яшчэ складаней становіцца сістэма. Таму перанос, таму я і сказаў. Я не жадаю аўтаматызаваць гэта зусім, таму што гэта таго не варта. Я пакуль дазваляю, але ёсць пэўная кропка, я нават казаць не буду. Ну, ёсць пэўная сітуацыя, калі я проста перастану даваць магчымасць пераносіць пункты. Для сябе я як бы вызначыў, калі я не скажу, таму што вам гэта не вельмі дапаможа, гэта хутчэй, калі я буду назіраць пэўную тэндэнцыю. Вось. Таму можна не замарочыцца. Ладно, мы наконт пунктаў гэта змешаная размова. Давайте вернемся да BB. Вось. Па сутнасці я распавёў, 28 BB быў знішчаны, але цікавае супадзенне па часе. Гэта пачалося, Лу дадалі падчас першай экспедыцыі. Давайте слухаем Хартмана далей. And they could surely have made use of another functional BB unit. Yet again, for reasons unknown, Lou... Але Лу засталася чамусьці ў сховішчы, замест таго, каб выкарыстаць яе. Plans for Lou? Was Lou deemed unsuitable for sacrifice? Or was Lou excluded from the mission for some other reason? Like what? Cardiac arrest imminent. 30 seconds remaining. Not finding anything here. All the У Хартмана official толькі records 30 секунд claim засталося. BB-28 was decommissioned. That's it. There's also nothing to suggest a connection between the missing BB and Lou. Still, we know for a fact that they played a part in the first BB experiments. So we have to ask the question, did Lou play one too? 3, 2, 1. Упс. Потім порозмовляємо. Невядома чаму Лу не выкарысталі для місіі. Хаця, ну, быццам бы нейкія іншыя планы на Лу былі. Магчыма, невядома, проста няма адказу. Дакладна, гэта колькасць падключаных людзей. Гэта самае. Пяты чалавечак дадаўся там. То, па сутнасці, калі я аб'яднаю ўсё ў гульне, то тады мне штосьці будзе. I hope I didn't wake us up. I had some news that I wished to share. A schematic for a marvelous device has been added to the Level 2 portable chiral constructor. It's called a transponder. Transponder? Once you've built 2 or more in separate locations, you'll be able to travel between them instantaneously by way of the beach. The forensic mapping of which made this breakthrough possible. Safe houses and large facilities such as distribution centers have already been outfitted with transponders. You should make the most of them. Sam, this is Charlie. We have another assignment for you to attend to. Head to Hartman's lab and access the delivery terminal to pick up this main order. На контфу і увесь гэты сюжэт я хацеў пракаментаваць. У прынцыпе, я проста скажу стыль. Трэба зразумець, як бы стыль дэстрэндинга гэта метал і тэхналогіі у звязку з... Што такое? Што ён мяне? Вось. Ён проста па тыпу... Ведаеце, што я заўважаю? Калі я гляджу на Лу, ён час ад часу мне вось гэта робіць у камеру, тыпу не-не-не. Мне падаецца, гэта падказка, што там няма нікога. Вось. Гэта так утылітарысткі. Выкарыстоўваць памерлых людзей і ненароджаных дзяцей для нечага. А забіваць цяжарных для такога гэта яшчэ больш брыдка. Згодны. У гэтым як бы і канфлікт. То бок, па сутнасці, Кадзіма як бы робіць, ён нават калі Metal Gear свае робіць,
ён паказвае часта такі канфлікт, ведаеце, тыпу сусвет вось ён такі, бачыце, і вам не падабаецца ён, а ён такі. Ну, вось разумееце, так? Вам, ну, то бок, часта, вайна ў сваім сэнсе. Ну, калі Metal Gear часта пра вайну размаўляюць і вось гэтыя тэмы падымаюць, то тут пра утылітарызм такога вось адначасова і пра дабрыню, і тое, што людзі дапамагаюць адзін аднаму, і пра аб'яднанне людзей, быць дабрэй адзін да аднаго. І ў той жа момант вось гэтыя брыдкія нейкія пэўныя моманты, плюс візуал нават. Жорсткі нейкі металёвы, вось зараз мы, напрыклад, абсалютна нейкая металічная як бы вось каюта гэта, і плюс ёсць, напрыклад, там нават цэнтры раздатачныя, калі мы ў іх сядзім, гэта такая высокія тэхналогіі, пры гэтым дзіцёнак у колбе, так? Альбо калі мы на вуліцы, так, у другой частцы гэта вельмі круто, раздатачны цэнтр, ён настолькі іншапланетна выглядае на фоне пейзажаў, то бок, па сутнасці, вакол прырода такая, ведаеце, вельмі некранутая па адчуваннях. І тут раптоўна, уваткнуты ў землю увінчаны кавалак метала, які глядзіць у нябёсы. Разумееце, так? То бок вось гэты кантраст жыццё і ў той жа момант гэта нейкая вось, скажем так, індустрыялізацыя пэўным сэнсе, яна ў стылі просто прям прасвечваецца. Сам рабіў не-не-не ў першай частцы. Окей. Ёсць нейкая сістэма, таму што калі я буду глядзець на яго, ён не-не-не не будзе казаць. Я зараз спецыяльна на Долмана накіраваўся. Ён зробіць не-не, таму што ён зрабіў разы 3 не-не-не, калі я глядзеў на Лул. Вось ён і робіць. Глядзім на Лул. Пять секунд спатрэбілася на гэта. 5 секунд, каб ён зрабіў не-не-не. Разумееце? Мне падаецца, ён спрабуе мне нешта падказаць. Мне есть что-нибудь начапіць яшчэ, не? Мне новыя кампаненты. Вось гэта антыграў, я думаю, дарэчы, ад яго пазбавіцца, таму што мне гэта антыгравы ўжо не патрэбныя. Як бы ўсё кампенсуецца маім, як яно, экзаскелетам. Мне падаецца, ён там нешта смешнае зусім дадае ў параўнанні з экзаскелетам. Дадаткова батарэйка таксама не тое, каб прям патрэбная. Сонечны генератор можа быць. Просто я па электрычнасці на свой, ну, у сама, ў прынцыпе, так там не скончваецца. Альтэрнатывы просто няма, што мне туды запіхнуць. Ну ладно. Добра. Давайте далей. Душ. Паразмаўляць з Долманам і ідём на выхад. Nothing like a warm shower after a hard day's labor. Am I right, Sam? Что-нибудь яшчэ? Hartman's condition is cause for concern. There's no sugarcoating the tremendous strain he's putting on his body. Нават без сумневу. Дарэчы, цікавы момант быў з Хартманам, калі ён зрабіў The regular disruption to his circulatory system and the flow of blood is damaging all of his organs. And let's not forget that the heart itself has a great many pain receptors. A part of me wishes I could swap places with him.
Not that my body could ever serve as a suitable substitute for his. Корочей, я что хотел сказать? Забыл. Репорт терраформінга. Я так разумею, Рейні, яна ўжо, по-моему, другую альбо третью фотку дасылае. На новых пляцоўках яна, па сутнасці, калі знаходзіцца, яна дажджом сваім пакрыху вырошчвае, ну, азеляняе тэрыторыю. Это круто. Что-то я про Хартмана хотел сказать. Ладно, вылетело с головы. Є ще одне просочування. І ось вона. Это той же самый детенок, только выросший. Травма. Это ён перавозіў жанчын. Ось я ведаю. Але я не разумею, чому прасочванне адбываецца. Ён перавозіў гэтых маці, карацей. Это, атрымліваецца, ён, па сутнасці, наёмнік. Раптам ён перавозіў жонку Сэма. А чаму тады прасочванне ідзе? У іх жа няма сувязі, ну, па тыпу генетычнай жонкай. Пра жонку Сэма, хто можа нагадаць? Яшчэ раз, парадак падзеі, што здарылася з яго жонкай? Бо я проста не памятаю. Блин, так зручно зараз выканаць, пачаць рабіць наступны квест, мне нават хочацца яго ўзяць. Давайте паглядзім хаця б, куды ён вядзе. Дзіцё ж з Сэмом звязанае. Так, але зараз у нас прасочванне, ну, па тыпу момант прасочвання. Мы прасочваемся ва ўспаміны чэла, які перавозіў жанчын з Мексікі ў Амерыку. І якія потым станавіліся гэтымі, ну, бридж-мамамі, карацей, вось імі. Ну, як станавіліся, іх забівалі, па сутнасці, проста. І тады, ён жа проста чалавек. Ну, тыпу, ён звязаны праз значна далёкі шлях. Я сегодня знову пойду скріншотить дзённікі. Просто маё пытанне, тыпу, я разумею, што хто ён такі, так? Ён можа быць нават звязаны з мае далучэнне да Сэма. Просто калі я падключаюся і прасочванне адбываецца, то у нас у бібіподзе нікога няма, так? У нас ёсць Сэм. Сэм, які сам з'яўляецца бридж-бэйбі, у якога так сувязь з берагам ёсць, у прынцыпе ёсць. І вось у гэтай сітуацыі, калі так паразважаць, то Сэм можа прасочвацца зараз з-за таго, што бібіпод пусты, ну калі ўжо ісці з тэорыі, то ён можа прасочвацца толькі да самога сябе. Калі ён прасочваецца самім сабою, і гэта яго ўспаміны, то чаму ён бачыць гэтыя ўспаміны ад твара чалавека, які з'яўляўся па сутнасці гэтым самым, як ён, смаглер, як ён, ну карці перавозіў, наёмнік, які перавозіў гэта. Всё. Чаму ён, ну, тыпу, з ім звязаны? Не таму, што ён эмацыйна звязаны, я пра гаворку, тыпу, ён жа павінен быць звязаны кроўю, па сутнасці, генетычна неяк, у лепшым выпадку. Sam, the next major site to be linked to the Chiral network is in the eastern reaches of the continent. А чаму мы абыходзім, блін... Ладно, зараз я вам раскажу. Город быў знішчаны войдаутом на поўначы. Utilizing a series of connections between preppers in the region. Easier said than done, of course. Some of these preppers are currently refusing to join the network. But according to APAS's latest simulations, enlisting the cooperation of the pizza chef
should enable us to win over these holdouts. Your first objective is therefore to bring the Pizza Chef online. Pizza Chef — гэта наша And it just наступная so цель, каб happens ён that the зараз cargo распавядаю про це. requested is being stored at this very facility. It's been designated a chilled delivery due to its sensitivity to heat, so you should transport it at night or in the rain. Цікавая яка Perhaps місія. take advantage of a pickup off-roader's covered cargo shelf, which should ensure it doesn't get exposed to direct sunlight. Undertake the main order on this delivery terminal when you're ready. Цікава, новий тип достави. Холодна достава. Я просто ожидаю поглядеть. Тут литерально близко. Пицца Шеф. Просто мы объезжаем тут целый, блин, East... и он так и сказал, East Distribution Center. Правильно? Либо что, я не трошки... Ну, мне просто... Хто ведае, мне просто пытанне. Зараз будзе дастава піцы. Гэта зараз можна спалерыць, але одно пытанне. Вось гэта East Distribution Center. Ён па сюжэце альбо не? Тыпу, я пайду далей і мяне сюжэтам ён адчыніцца, альбо я магу зараз яго адчыніць. Таму што я бы жадаў калі я буду зараз яго ад'язджаць, я бы, можа, зараз яго бы і зрабіў. А мо тады жонка, гэта не жонка і кшталту Лу раўно Сэм? Неблагая тэорыя, неблагая. Ну, тады складана канекціць усё астатняе, але па сюжэце. Дзякую вялікі. Таму што, блин, я жадаю, я такі, мяне трошки збівае тое, што яны называюць. Якая сітуацыя? Там горад быў знішчаны, я так разумею, на поўначы, вось. Ён пра нейкі горад, карацей, сказаў, што ён войдаў там знішчаны. Гэта найлепшы кандыдат сюды быў увогуле. Вось, горада няма, таму найлепшы спосаб нам патрэбна шлях праз Аўстралію будаваць трошки па-іншаму. І тут на шляху будуць людзі, якія не жадаюць да нас далучацца, то бок да UCA, ну, да АПАС, вы бачыце, UCA было ў першай частцы. Уже няма ніякай UCA. Дык вось. І каб далей працягнуць... О, што гэта такое? Каменчики некие. Шмат. Я паглядзеў, што гэта такое, просто схадзіў бы туды. Спосаб, як можна, скажем так, дабрацца да іх, у самае сэрцыка іх трапіць, гэта даставіць піцу. Ну, дастаўка, карацей, для шэфа, піцца шэфа. Вось, ён... Што гэта увогуле... Карацей, нейкая штука з берага. Яму патрэбна, я не ведаю. Піцца шэфу, карацей, дастава. Піцца шэф тады дазволіць нам, дапаможа нам, скажем так, заваяваць сэрцыкі астатніх. Дастава павінна быць новы тып даставы, халодная дастава. Патрэбна дастаўляць праз толькі ноччу, альбо пад дажджом. Два варыянты. І для таго, каб сонца не спаліла, не перагрэла, таксама рэкамендуецца, каб прамяні сонейка не трапілі, рэкамендуецца дастаўляць у грузавіку. Дастава даволі простая, калі мы зможам з'ехаць адсюль на грузавіку, то, ў прынцыпе, ўсё проста робіцца. Мы просто тут праязджаем і дастаўляем. Я толькі не ўпэўнены, што я з'ехаць не смогу нармальна адсюль. Не, піцу я даставіць... Гэта не піца, дарэчы. Гэта, я так не разумеў, біч їст. Їст, гэта... Я вельмі, у мяне дрэнна з ангельскай звязанай з кухняй. Їст, гэта, наколькі памятаю, нешта расліннае. Нейкая штука. Альбо дрожжы ўвогуле. Не памятаю. Я вось, што-што, а... Усё звязанае з кулінарыяй у ангельскай у мяне правясае прям моцна. Я не вельмі магу дапамагчы. Дрожжы? Магчыма. Гэта трэба глядзець... Ну, я бы палез у перакладчык, таму што я не памятаю. Я не вельмі запамінаю такія словы. Так, добра. Нам спатрэбіцца. Там ёсць ворагі яшчэ па дарозе. Так, яно будзе сапсавацца, калі яго тэмпература будзе вышэй пэўнага ўзроўня. Яго можна спакойна транспартаваць падчас ночы,
альбо падчас ну дажджа. Можна таксама бяспечна перавазіць у грузавіку. То бок, ну вось наши варыянты. Так. Пакуль заплечнік размясцім. Нам патрэбны гараж. Возьмем вось чалавека, ёсць яго трак. Гэты. Зараз з грузом разбираемся, і наш груз, вось гэтую штуку, дастаўляем у грузавік. Нам паспадобіцца грузавік. Ну, астатняе як бы і нарм, падаецца, так? Мне патрэбна што-небудзь? Выгляд знешні можна змяніць. Новыя акуляры, так? Я не, верни. Мне без окуляров нормально. Так, па-па-па-па-пам. Карацей, эскімо, вядзем галоўнае, каб не патаяла. Вось прыкладна такая ж ідэя. Так. А сутнасці нічога больш не патрэбна. Там ёсць нейкія ворагі, халера з імі, я просто аб'еду іх. Вось увесь мой план. А давайте подзарадзім уже машину до конца. Жанчына, якая гідролог, яна жадае, каб мы паклапаціліся аб Хартмане. Яна працуе над прыладай, якая стабілізіруе хіральную сетку. Гэта выкарыстоўвае вось гэтыя мапы, якія зрабіў Хартман увогуле тэрыторыі, як звязаныя гэты самыя пляжы паміж сабой. На береге, не пляж. Ну, по сутности пляж, так. Я просто берегом их усё называю. Потому что на Б починается, мне падаецца таким чином. І нам новую штуку дадалі. Я, до речі, новую будынак. Можна зарабіць сабе... У першай частцы можна было тэлепартавацца паміж кропкамі, дзякуючы Fragile. Зараз гэта можна зрабіць, дзякуючы новай, як бы, транспондеры яны называюцца. Па сутнасці, тэлепорты. Яны нас будуць кідаць праз пляж, дзякуючы тэхналогіі Хартмана з яго мапамі пляжай. Ось. Цікавы мосток. У середині нічого. А навошта тут? Окей. Ладно. Ось, так што, па сутнасці, мы можам транспондерамі хутка сябе перасоўваць. Мне толькі цікава, ці магу я грузы так даставляць праз гэтыя транспондеры. Таму што гэта яшчэ хутчэй, чым было дагэтуль. Мне падаецца, не інакш, ну, навошта тады ўвогуле штосьці рабіць. Цікава, ці будзе тут сітуацыя, калі трэба будзе рабіць вось такую халодную дастаўку праз лясны пажар. Жорстка. Так, вось база яшчэ гэтых. Давайте аб'едзем трошки. Далей. Грузавічок дазваляе нам захоўваць халодны стан у дастаўцы. Блин, я все равно дорогу близко поеду. Не? Вот тут можно бегать, все нормально. Так, давайте-ка невеличкий момент. Давно у вас кота не было. Дайте-ка, будь у вас зараз кот. Дайте момент, он там улегся.
Падаецца, там павінна быць нармальна. Калі што яшчэ паглядзім, можа перанесем куды-небудзь. Ну так, рэсурсы у нас асноўныя злева знізу паказаныя, і ў выніку ён там даволі файна сядзіць. Каточак. Sam, I don't recognize that device over there. Proceed with caution. У сэнсе, тут той девайс, про які ён. Ладно, я поеду далей. О! Вось оно што. Бачыце, там нешта чырвоненькае. Як міны, нешта такое. Давайте з'едзем отсюда. Нахрен. Поехали. Даўно просто яны неяк не ўдала, яны нават калі ўкладваюцца, то гэта літаральна пад канец. Ну, наконт пад канец трыма яны. Вось зараз і ўлегліся. Толькі. Падаецца, аб'ехаў нормально, так? Зараз два груз забяром. Забрали груз яшчэ. Опа, лестница. Блин, мы тут усіляках наберомся. Пицца-шеф. Мы приехали. Там, что, серьезно, там надпись, типа, пицца-шеф? Пицца Атами. Нечто там, нечто там. Маморус пицца Атами. Мне подается, это реклама некой пиццерии в Японии. Так, доставай сюда. Забирайте. Welcome and thank you for coming. I'll inspect your cargo. Ўсё нам прыйдзецца пераконваць даволі моцна некаторых персанажаў, каб яны далучыліся да сеткі. Да сеткі. Да сеткі. Так, забіраеш. Цудоўна. Ты да сетцы далучышся? О, ёсць. Я памятаю, першай частцы некаторыя пагаджаліся толькі пасля другой, альбо нават трэцяй зоркі. Ну, далёка даволі. Гэта пагаджаецца адразу. Добра. Я думаў, ён значна больш адчыніць. Цікава. Там гэты кавалак мае сваю яшчэ нейкую тэрыторыю. Я не ведаў. Новая зброя, машинган. Окей. Типа шастой піцай? Ну, можа быць, мы доставай піцы займемся пазней трошки для яго. Thank you. This technology is remarkable. I expect I'll receive plenty of new business. And speak of the devil, a new order just came in now. I look forward to seeing you again soon, Sam. Excellent work, Sam. You made a big difference today. According to APAS's analysis, pizza-hungry individuals in the area could prove instrumental in the further expansion of the Cairo network. Anyway, let's press on to the next site awaiting you and your Cupid, shall we?
It bears mentioning that the denizen located there has a reputation as a very cautious individual. Take care not to give them cause to doubt your intentions. Go ahead and pick up your new main order from the delivery terminal on site, so we can get underway. Цікаво, чи був Кодзіма прайс-ліст по типу просто реклама без взаємодіяння з персонажем, реклама з взаємодіянням, типу напої для Сема, реклама з квестом. Я не впевнений, але мені подається, на першу гульню, мені подається, Кодзіма ходив і домовлявся з людьми увогуле для гэтага. Для того, каб... Я думаю, ён да монстра прыйшоў і такі, слухайце, я магу вам прарэкламаваць. Я думаю, што ён не па тыпу прайс-ліст, і ён у чарзе чакаюць. Я думаю, што ён сам быў ініцыятарам гэтага. У другой частцы не ўпэўнены, але мне падаецца таксама прыкладна такое ж. Я думаю, што ён, ну, хтосьці, я думаю, што ён рэальна прыходзіў і прапанаваў, глядзіце, што мы можам зрабіць. Ось. У яго заказы ёсць вось туды далей. Пад заказы яшчэ да... А, вось гэтае месца атрымліваецца. О, яно якраз такі ўгару туды будзе. Keep Flat Express. О, дастава піцы. А, ну у яго ўсё дастава піцы. Нельга пераварочваць. І трэба скончыць за 5 хвілін. Давайте на грузовичку. Мне падаецца, грузовичок не павінен дастаткова, ну, потом. Я просто не ведаю, як я на пагорак гэта буду ехаць. Ну, не перагортвая. Ну, вось назад, можа быть, так праеду і нормально. Давайте дадатковы заказ возьмем зараз. За 5 хвілін доставим піцу. Так. Так. Калі яго перавозіць вертыкальна, то ён будзе пашкоджаны. Трэба перасунуць свае кантэйнеры такім чынам, каб ён абавязкова быў гарызантальным. Альбо везці ў машыне, альбо ў вазочку. Вось два варыянты. Яшчэ дадатковыя. Ну, мы ў машыне просто павязем тады, нормально. Зразумеў. Вертыкальна не перавозім. Нічога нам астатняга не патрэбна, зараз доставім гэтую піцу. Дастава піцы. 5 хвілін, таймер пайшоў. Піцы захацелася, блин. Можа, я просто есть ожидаю. Там, падаецца, фотку катошка нам даслалі, але давайте паглядзім яе пасля доставы піцы. О, тут біці будуць? Цудоўна як, а? Это, я так разумею, транспондеры вось гэтыя. Альбо што? Ладно, давайте гэтым потым займацца. Зараз праедемся ўсё ж такі. Доставай. Блин, тут докладно бить будут. Прошла уже хвилина. А мне потрібно далее доставлять. А ё-моё. Давайте поскараемся. Надо докладно тут зауважить. Ё-моё, мы едем у одного. Отчепитесь, почвары. Игноруйте меня. Игноруйте меня. И на вельми хутка за мной. Ай-яй-яй. Пицца под погрозой. Пицца под погрозой, чат. Давай. Я могу поспробовать. Не могу. Машина. Отцепися. Давай, отцепися. Блин. Are you okay, Sam? Я могу нечто.
А! Адчапіся. Ёсць. У мяне ёсць нейкая зброя. Супраць іх. Ё-маё. У мяне ні халеры няма супраць біцці. Мне прям 0 падаецца. Я ўсё супраць людзей браў. Вось гэта можа, але яна выбухне літаральна каля мяне. Адчапіся. Так. Ён адчапіўся ад мяне. Зараз хутенька гэта ўсё пасабіраць. І з'езжаць. Не упэўнены, куды ехаць яшчэ. Таймер-то таймер. Ага, архітэктар, вось туды. Йдем далей. Блин, там яшчэ ёсць. Мне падаецца, трэба ніжэй трошки праехаць, правильно? Так, трэба ніжэй. Серьезно? Я чую гуки. Чотири хвилини. 5. Туп-туп-туп-туп-туп. Тормози худшей. Оп. Достава. Есть. Термопицца не пошкоджена. Так, чел, гэта піца са смалою адразу. Ну, усё цудоўна. Погодишь долучиться до сети? Цудоўна. Пицца просто цудоўная рэч. Заўсёды можешь заказывать яшчэ больш пиццы, калі пажадаеш. Толькі калі ласка мяне не прымушай ездзіць тут, блин. Мне не спадабалася. Пицца со смолою, так, яна самая. Слухайте, а мо гэта дзяцей замовілі пиццу і жаруць, і кур'ера. Продуманыя якія, а? Як разумней за папуг. Бо папугаи там нешта нам замаўлялі ж ежу, правильно? Я памятаю, першы час взяла піцу з паўднёвага вузла і ў нейкі момант аўтаматам тыкнула уладкаваць груз. Я нешта такія касякі таксама былі. Ну, не касякі, но карацей я таксама нешта падобнае рабіў. Панікаваў потым. Не спецыяльна браў карацей заказы, нешта такое яшчэ было. Кіральны мост. Кіралограма у выглядзе моста. Яе можна пабудаваць на складанай мясцовасці з вуглом абраным падчас будаўніцтва. Ваше перасоўванне па ёй так. Ваша хуткасць будзе падвышана, пакуль вы перасоўваецеся праз кіральныя масты. Будьце майце на ўвазе, што яны будуць знікаць падчас таймфола, падчас дажджа альбо снега. I'm really online. Incredible. Oh, I've just shared my Chiral Bridge schematic with you. You should be able to build it right away if you happen to have a level 2 PCC in your possession. These bridges can be crossed more quickly than standard ones,
though they won't function properly when it's raining. Вони просто поскараються, але більше нічого не дають, Whipped up правильно? as a thank you. Really didn't take very long either. You know, that pizza really made my day. Я так розумію, що вони не потребують нічого з ресурсів, то поки вони ненадовго. Glad to see that he's been Так, making така the most просто, як пересякати незручне It's not easy місце. being an architect these days. I just wish I had the freedom to do my job properly. Так. Гэта ты зрабіў для піца-шефа яго эту самую овен, забыўся. Печку, карацей. Вось. We did it together. It was a passion project. We had to refine the design over and over until the pizzas came out just right. We got there in the end, though. That first pie we had together was unforgettable. If I close my eyes, I can still remember how it tasted. Так, а чому так складно бути архітектором зараз? Ну, блін, я, подається, я на відповідь, якраз. Because mine is a dying art. There was a time when I believed that nothing was higher than architect. But now, whatever I make will succumb to timefall or be destroyed in a void out. New structures can be fabricated with data shared throughout the network, which is terrific. But this just means there's no longer any need for me to actually build something with my own two hands. I don't know how I should feel about having fewer opportunities to practice my craft. Ну, па сутнасці так, з-за таго, што ўсё, што ён... Зараз усё друкуецца нахіральнымі прынтарамі. Усё, што ён можа пабудаваць, яно будзе знішчана таймфолам. І сэнсу ў будаўніцтве ў архітэктары як бы няма, як звычайна. Ну, ў звычайным сэнсе. Well, once you've constructed the foundation, it generates a chirogram that functions as a bridge. They're useful when there's limited space to build, or when you need to traverse a gap with a difference in elevation. I also added some modifications that allow you to cross these bridges more quickly. But since high concentrations of chiralium destabilize chirograms, chiral bridges won't function when it's raining or snowing. It's a safety restriction, implemented to prevent accidents. Even so, these bridges should still come in very handy. Ну, такі, портативний мост. Я сподіваюся, на його ресурсів шмат не потрібно, коли будувати його. Я думаю, його можна просто поставити. По-моєму, я не былі ў першай частцы. Мне падаецца, у гэтым самым Director's Cut нешта падобнае было. Я просто не, зноў жа, у Director's Cut я далёка не ўсё ачыняў. Мне падавалася, што там нешта такое дадалося. Ось. Так, давайте-ка, ведаеце, што мы зробім? Мы зараз зробім наступнае. Мы пойдзем да каго-небудзь, паглядзім, хто там ёсць, таму што ўжо час ісці працаваць. Вось. І заўтра мы працягнем далей праходзіць. Мы зараз як бы сюжэт, дадатковыя штукі робім. Я думаю, зараз дакладна заняцца... О, чакайце, што гэта там? Бачна? Гэта руднік? Праўда, гэта руднік. Ой, так. А дзе ён стаіць? Я гляджу туды. А, вось он, рэальны руднік. Я жадаю далучыць да нашай сеткі, хаця бы паглядзець, што, ну, дабудаваць руднікі вось гэтай і атрымліваецца яшчэ і вось гэты, якія новенькія. Я жадаў бы ведаць, што за яны і што яны робяць. Таму што дзякуючы руднікам я магу будаваць далей усё астатняе. Ну, таму што мне, па сутнасці, толькі хералій збірай, ды і атрымлівай гігантскую проста колькасць рэсурсаў для свайго будаўніцтва. Таму хаця бы запусціць руднікі я бы хацеў, і гэтым мы займемся заўтра. А вас я перадаю зараз далей. Вось. Сама тут і пакінем, няхай адпачываем. У самы бруд сесці, карацей. Цудоўна. Самый кайф. Добренько. Я вас нікога быццам бы няма. Давайте зараз праверу. Ну, всялякі, можа, у мяне падпісан, ну, я падпісан на больш. А, ну так, быццам нікога і няма, я не бачу нікога зараз. На жаль. Ладненько тады. Добрага вам дня. Мы побачимся з вами заўтра. Падымем руднікі і будзем далей развіваць нашу хіральную сетку. Руднікі дакладна, а потым я вырашу. Можа, я дарогі пажадаю, альбо, ну, нешта яшчэ пажадаю зрабіць. Паглядзім. Добренько. Да пабачэння.